колоннами немецких захватчиков тянулись на восток белорусские националисты-эмигранты. С фашизмом их объединяла одна цель – уничтожение советской власти. Крест и Маузер стали оружием националистов. Под охраной немецких штыков проводили националисты свои сборища. Под наблюдением гитлеровцев обсуждали они, как узаконить господство фашистов в Белоруссии. Чтобы отстоять свободу, вся Белоруссия поднялась против фашизма. 370 тысяч партизан стали в строй, а в резерве весь народ. Борьбу возглавили коммунисты. Народ покарал смертью палача гауляйтера Кубы. Немецкими фашистами при помощи националистов уничтожено в Белоруссии 2 миллиона 200 тысяч человек. Так савецкаму грамадзяніну преподносілі тэму нямецкай акупацыі ў Беларусі, выразна дзелячы ўсё на чорнае і белае. Зрэшты, адбываецца гэта і па сённяшні дзень. Савецкія гістарычныя штампы моцна ўпіліся ў свядомасць людзей, якія нарадзіліся і былі выхаваны ў былой савецкай імперыі. Аднак і да цяперашняга часу тэма акупацыі 1941-44 гадоў нараджае шмат пытанняў, на якія нельга даць адназначных адказаў. Паўночная частка Лондану. У гэтым будынку ўжо амаль 40 год існуе беларуская бібліятэка імя Францішака Скарыны, якая па сваіх кнігазборах не мае роўных за межамі Беларусі. Тут сабраная сапраўдная гісторыя нашай краіны, складзены яе рознабаковы гістарычны вобраз. Кіраўніком бібліятэкі ўвесь гэты час нязменна застаецца яе заснавальнік, айцец Александр Натсон. Адзін з нешматлікіх жывых сведкаў іншай гісторыі Беларусі пад нямецкай акупацыяй, якую дагэтуль старанна хаваюць ад грамадства. Добрый историк никогда не может писать, что это белое и черное. Веришь под шерохом, все советские працы, особенно ранее было белое и черное. Мы добрые, они дрянные. Так как такое, разумеешь. У историков не может так. Это документы. Были разные речи. Акупацыя Беларусі нямецчынай выглядала падобна да іншых краінаў акупаванай Еўропы. Акупанты імкнуліся паставіць людскі і эканамічны патэнцыял краіны на службу Трэцяму рэйху. Беларусь трапіла пад нямецкую акупацыю не як самастойная дзяржава, а як частка шматнацыянальнай савецкай імперыі. Яна не мела сталых традыцый у незалежнасці. Спроба ў 1918 годзе стварыць Беларускую народную рэспубліку была жорстка падаўленая бальшавікамі. Усё гэта непасрэдна паўплывала на далейшыя падзеі на тэрыторыі краіны. Як і ў Першую сусветную вайну, у Нямецчыны не было адзінага плана наконт гэтых тэрыторыяў. Был план і ОСТ, а был план, што, магчыма, тут можна стварыць нейкія квазі-дзяржаўныя ўтварэнні под контролем Третьего рейха. Предусматривается выселение 75% белорусского населения с занимаемой им территории. 25% белорусов по плану Главного управления имперской безопасности подлежит онемечиванию. Генеральный план ОСТ – это в великой мере это спекуляция. Уже теперь послевоенная
послевоенных историков. Нема серьезной ani dokumentacji, ani ніякої не було, ані реалізації цього. Навіть не почалася вона. У інструкції 13 сакавіка 1941 году, долученої до директиви пляну Барбаросса, адзначалася: расійская тэрыторыя, якую мы павінны заняць па ходу аперацыі, будзе падзелена паводле спецыяльных указанняў на асобныя дзяржавы са сваімі ўрадамі. Новаакупаваныя зоны атрымаюць уласную палітычную адміністрацыю. На гэтых землях палітычная адміністрацыя пераходзіць у рукі райхскамісараў, якія атрымаюць дырэктывы ад фюрэра. 17 сакавіка 1941 году Гітлер пацвердзіў: «Мы павінны стварыць вольныя ад Сталіна рэспублікі. Сталінскую інтэлігенцыю належаць знішчыць. Кіраўнічы апарат павінен быць разбіты. Не маючы веры ў нацыянальную спеласць беларускага народу, дастатковую для дзяржаўнай самастойнасці, міністр акупаваных земляў Розенберг не спяшаўся сфармуляваць сваю пазіцыю адносна яго будучыні. У дакладной запісцы яго ведомства адзначалася: абуджэнне яе, Беларусі, нацыянальнага жыцця і стварэння паўнакроўнага дзяржаўнага механізму можа аказацца вельмі маруднай і цяжкай справай. Тым не менш, гэтую спробу варта было б падтрымаць дзеля аслаблення Расіі. Калі мы былі беларусамі, так, нас Польша не была нашай бацькаўшчынай, так? Советы не была нашай бацькаўшчынай, немцы не былі нашай бацькаўшчынай, так? Яны былі все для нас чужыя, калі прыходзілі. Мы іх жили за чужынцаў. «22 чэрвеня 1941 году нямецкія войскі пачалі рэалізацыю пляна Барбаросса, распачаўшы наступ па ўсёй заходняй мяжы Савецкага Саюзу. Нямецкія войскі пад камандаваннем фельдмаршала фон Бока, якія ўваходзілі ў склад арміі «Цэнтр», за першы тыдзень вайны занялі Горадню, Берасце, Баранавічы, Маладэчна, Слуцак, Менск, Бабруйск, практычна ўсю заходнюю і цэнтральную Беларусь. Ужо праз тыдзень пасля пачатку наступу на СССР жаўнеры вермахту пазавалі за трыбунай Дому ўраду ва акупаваным Менску. А ўжо праз 2 месяцы занялі і рэшту Беларусі. Адразу пасля таго, як нямецкія войскі занялі Беларусь, была уведзеная ваенная адміністрацыя. З цягам часу кіраванне павінна было перайсці да цывільнай адміністрацыі. Задачай жа арміі было падтрыманне на акупаваных землях парадку і бяспекі дзеля іх гаспадарчага выкарыстання. Аднымі уласнымі сіламі тут было не справіцца. Таму на дапамогу трэба было прыцягнуць мясцовае насельніцтва. Замест перастаўшых існаваць савецкіх адміністрацыйных органаў трэба было стварыць новыя. Нямецкая акупацыя, яна прыйшла, як быццам ратавала нас яна ад бальшавікоў, разумееце? Прычым не толькі, скажам, мяне паляка і маю сям'ю, маю маць, там маць і сястру, бацькі ўжо не было, ён у Сібіры сканаў, ужо ў 41-м годзе не жыў. Але ўсе беларусы таксама, яны радаваліся, што прыйдзе нехта больш культурны, так здавалася, што эти прадстаўнікі Еўропы прыйдуць, а не Азіі дзікай нейкай збальшавізаванай. Стаўленне насельніцтва да нямецкага нападу і акупацыі было адлюстраваннем уласнага досведу і ўражаннем ад савецкай рэчаіснасці. Адразу адмянілі ўсякія калхозы, саўхозы і так далее, гэта ўсё распалася. Наступны дзень уже этого не было. И люди пошли орать свою землю, пашли свои там статки и так далее. Так что это была великая справа в той час для белорусов так само.
З першых данясенняў СД аб настроях насельніцтва вынікала. У заходняй Беларусі азначалася прыхільнае стаўленне да прыходу нямецкіх войскаў сярод беларусаў ды палякаў. Паводзіны насельніцтва пераходзілі ад прыязнай няўтральнасці да радасці з нагоды вызвалення ад савецкага ярма, якая выяўлялася ў гатоўнасці беларускага і польскага насельніцтва працаваць разам з намі ў справе аднаўлення. Новых акупантаў Беларусі ўспрынялі, як і многіх іншых у мінулым, як людзей, якія неслі надзею на перамены. Спочатку приехал на мотоцикле, там такие не состав, там жаўнеров, этих самых вермахтовцев. И они, лето было, заказ рукавы, все это вельми пригожа, такие мужские такие, вельми такие были, здавалось, не там, не это такая ненза и на веровках карабины старые некие и так далее. Нет, это уже приехали соправдные жаўнеры. Ну, як встретили нічого, так он, хто його знає, ну, як вам сказати. Ну, вони нас не трогали, ні населення, нічого, даже і конфети давали молодежи, там, дітям. Вот. Встреча была очень такая гостеприимственная. Никто ничего, никаких враждей, ничего не имел. Ну, что ж, война войной, кто я знает, что будет далее, никто не знал. Прыход немцаў сялянства адразу ж выкарыстала для роспуску ўсіх калгасаў і вяртання на сваю індывідуальную гаспадарку. У астатніх галінах панавала напружанае чаканне. Немцы не спяшаліся з вызначэннем будучага грамадска-палітычнага ладу, прыкрываючыся толькі аднымі лозунгамі аб вызваленні ад бальшавізму. Пры такой сітуацыі ў настроях беларусаў пераважалі няпэўнасць і пасіўнасць. Інакш было з польскім насельніцтвам, якое досыць актыўна прыняло ўдзел у стварэнні адміністрацыі і паліцыі, у выніку чаго апанавала большасць кіраўнічых пасадаў пры немцах у гарадскіх раёнах управах заходняй Беларусі. На ўсходзе Беларусі, так як і на захадзе, паводле нямецкіх рапартаў, мясцовае насельніцтва займала пазіцыю чакання або ставілася да немцаў прыязна, адмаўляючы бальшавізм. Таму і ва ўсходняй частцы Беларусі стаўленне жыхароў да нямецкай акупацыі было цесна звязана з надзеяй на ліквідацыю калгаснай сістэмы. Я сам бачыў, як жанчыны клянкалі на ходніку і маліліся: Боже, сашлі вайну, патрабавалі нейкай змены. Але, разумеючы, гэта ніхто не было нейкае, не выражало никаких пронемецких тенденций. Это могли быть и китайцы, и иншие французы. Важно, как та советская rzeczywistość уже скончилась. Аднак паўсюль і на ўсходзе, і на захадзе Беларусі немцы прыпісвалі пасіўнасць і безініцыятыўнасць беларусаў. Немцы тлумачылі гэта слабой нацыянальнай свядомасцю. У немалай ступені яны мелі рацыю. У тутэйшай рэчаіснасці глыбокі след пакінула барацьба з так званай нацдэмаўшчынай у 30-х гадах, якая абярнулася велізарнымі стратамі для беларускай культуры, выцясненнем ужытку беларускай мовы і ўзмоцненай русіфікацыі ўсходняй часткі краіны. Ужо на пачатку жніўня 41-го года немцы паведамлялі, што на ўсход ад Менску народ не хоча займаць аніякіх пасадаў, баючыся вяртання савецкіх уладаў або начной помсты партызанаў. Таму ў некаторых мясцовасцях ваеннай улады вярталі на пасады былых савецкіх службоўцаў, прытым нават камуністаў, якія з тых ці іншых прычынаў засталіся ў Беларусі. Быў абвешчаны прызыў у дапаможную паліцыю. У яе шэрагах апынулася, між іншым, нямала ваеннапалонных і савецкіх міліцыянтаў. Новыя ўлады высока ацэньвалі іх прафесійнасць і досвед. Як каманда называлася, та охотничий отряд быў. Вот, организованные эти самые. Командиры все были белорусы, были всех национальностей, были и татары, и монголы, ну там всякие национальности, какие были в Советском Союзе, пленных много было у нас. А в основном все местные жители. Молодые хлопцы были все такие, как я, даже и старшие были, которые, может, самі добровольны, я ж не знаю нічого. Першым, хто праявіў нацыянальную актыўнасць, былі беларускія эмігранты. Трэба сказаць, што антысавецкая беларуская эміграцыя і
осяродок Віленшчыны, все чекали войны. Войны поміж Нямецчынай і Савецкім Саюзам. І спадзяваліся, што будзе тая ж сітуацыя, якая склалася і ў Першую сусветную вайну. Прыйшоўшы сюды кайзераўскія войскі, дазволілі беларускія школы, дазволілі беларускія грамадскія арганізацыі. І будзем казаць, што такія спадзяванні былі і у гэтым пакаленні беларускіх антысавецкіх арганізацый. Адной з такіх груповак кіраваў Мікалай Шчорс. Яны разлічвалі на стварэнне ў Менску часовага беларускага ўраду, дзеля чаго арыентаваліся на вайсковыя колы Абвер і СД. Але тут іх спаткала расчараванне. Немцы просто сказали, лепш не займайцеся гэтым, это бесперспектыўная справа, мусім чакаць на рашэнне Гітлера. А Гітлер, у яго было рашэнне, по-моему, вельмі разумнае. Трэба спачатку перамагчы, і потым, правда, і потым разбірацца, а не дзеліць на медведзю, а не дзеліць скуру на жывым медведзю. Апрача Шчорса існавалі яшчэ некалькі іншых цэнтраў беларускай эміграцыі. Віленская на чале з ксёндзам Гадлеўскім. Невялікія асяродкі беларусаў існавалі ў Польшчы, ў Варшаве ды Лодзі. У Празе, дзе з 1923 году знаходзіліся рэшткі Рады БНР, існаваў беларускі камітэт. Таксама былі групоўкі, акрамя Гадлеўскага і пражскага цэнтру, былі групоўкі такія кан'юнктурныя, якія адразу хацелі захапіць кіраўніцтва беларускага нацыянальнага руху. Яны ставілі ставку на такое шчыльнае супрацоўніцтва з нацысцкай Нямецчынай. Трэба, значыць, Фабіяна Акінчыца і яго прыхільнікаў. Гэтым дзеячам дазволілі толькі весці прапаганду дзеля ўзмацнення нацыянальнай свядомасці беларусаў, каб адасобіць іх ад расійскага ўплыву. Тым часам на галоўным месцы ў беларускай адміністрацыі нечакана апынуўся Радастаў Астроўскі, пакінуўшы ззаду ўсіх сваіх канкурэнтаў. Радастаў Астроўскі, 1887 года нараджэння. Беларус. У 1903 годзе скончыў Слуцкую гімназію, скончыў фізіка-матэматычны факультэт Тартускага універсітэту. З 1917 па 1918 год палітычны дзеяч у Слуцку і Менску. Удзельнік паўстання 1920 году. У 20-х годах намеснік старшыні беларускай сялянска-работніцкай грамады, старшыня таварыства беларускай школы. З 1924 па 1936 годы дырэктар Віленскай беларускай гімназіі. Пасля арышту ў 1927 годзе па працэсе грамады стаў прапагандаваць супрацу з польскай санацыяй. З 1936 года знаходзіўся ў Польшчы. Астроўскі таксама разлічваў на магчымае стварэнне беларускага ўраду і спадзяваўся, што зможа яго ўзначаліць. Аднак нявызначанасць усходняй палітыкі Гітлера на ўсходзе, а таксама адсутнасць падтрымкі Астроўскага сярод правінцыйнай адміністрацыі пакуль не спрыяла яго планам. Таму Астроўскі пачаў гуртаваць вакол сябе беларускую інтэлігенцыю. Астроўскі, як вядома, супрацоўнічаў з усімі, з кім толькі мог. Ён казаў, буду супрацоўнічаць нават з самым чортам, калі гэта будзе карысна для справы. Адміністрацыйны апарат, створаны ў Беларусі ў першыя тыдні акупацыі, быў досыць неаднародным. Побач з выпадковымі людзьмі, якія проста шукалі заробку, у ім распачалі сваю дзейнасць мясцовыя палітычныя дзеячы. Для іх гэта была адзіная легальная магчымасць барацьбы за свае інтарэсы. Свае пасады яны расцэньвалі як плацдарм у змаганні за палітычны ўплыў. Мы Беларусь не зраджвалі, а Советский Союз, я напомню, что мы себе советами не лечили. Они поляками, они российцами, не советами, мы белорусами. Белорусами не зраджвали. Так, мы, бачите, были белорусами и робили, что магчымае ўсюды. Барацьба за свае нацыянальныя і палітычныя інтарэсы на тэрыторыі акупаванай Беларусі вялася трымя ідэалагічнымі плынямі. Беларускія дзеячы, якія імкнуліся да стварэння беларускай незалежнай дзяржавы.
Польскія дзеячы, якія імкнуліся аднавіць польскую дзяржаву ў межах, якія існавалі да верасня 1939 года. Дзеячы савецкага падполля розных нацыянальнасцяў, якія выконвалі дыверсіі і вывед заданні дзеля вяртання становішча, што панавала да чэрвеня 1941 году. Сутыкненне гэтых палітычных сілаў непазбежна павінна было прывесці ва ўмовах акупацыі да польска-савецкага канфлікту ў барацьбе за заходнюю Беларусь, а паколькі беларускія нацыянальныя інтарэсы сталіся перашкодай як для польскага, так і для савецкага падполля, абодва бакі ставіліся да яго аднолькава варожа. Аддаленне лініі фронту ад акупаванай Беларусі сталася перадумовай стварэння цывільнай адміністрацыі ў краіне. На пачатку быў створаны райскамісарыят Остлянд з сядзібай у Рысе. Узначаліў яго прызначаны Гітлерам райскамісар Генрых Лёзе. У склад Остланду увайшлі Эстонія, Латвія і Літва, а разам з імі Беларусь. Беластотчына і частка Гарадзеншчыны былі перададзены ў склад Усходняй Прусіі, а часткі Берасцейшчыны, Піншчыны ды Гомельшчыны адышлі да рэйхскамісарыята Украіны. Такім чынам, плошча генеральнай акругі Беларусі склала 53 700 квадратных кіламетраў з насельніцтвам каля 2,5 мільёнаў чалавек. Большая частка ўсходняй Беларусі засталася ў распараджэнні нямецкага вермахту, як яе тылавая частка. Что это была округа, генеральная округа Беларусь? Это было 25% территории Белорусской ССР. Это был кусочек. Але засталася назва, засталося, правда, тое. Это было, нешта, правда, кожны стыкаўся з гэтым, кожны тое бачыў, адчуваў Беларусь, Беларусь, Беларусь. 17 ліпеня 1941 году кіраўніком цывільнага праўлення на Беларусі Гітлер прызначыў Вільгельма Кубе. Вільгельм Кубе, 1887 года нараджэння. Палітык, дзеяч, паэт і драматург. У 1908-1912 годах вывучаў гісторыю і дзяржавазнаўства ў Берлінскім універсітэце. У 1924 годзе атрымлівае мандат дэпутата Рэйхстагу. Ад 1927 году сябра нацыянал-сацыялістычнай рабочай партыі. У 1933-36 годах віцэ-прэзідэнт Берліну і Бранденбургу. У 1936 годзе выступіў супраць пераследу габрэяў, за што быў пазбаўлены занятых дзяржаўных і партыйных пасадаў. І гэта было вялікае здзіўленне. Гэта было здзіўленне выходзіла з таго, што не было ніякіх прычын, важных прычын для яго такой номінацыі, такого прызначэння. Справа в тым, што нічога ён аб гэтай Беларусі не ведаў, нават наўрад ці меў паняцце, што гэта такое, дзе яна знаходзіцца і так далей. З 1 верасня 1941 года Куба пераняў уладу толькі над заходняй часткай Беларусі разам з Менскам. Усход знаходзіўся пад кіраўніцтвам арміі. Пасля паразы нямецкага войска пад Масквой перспектыва перадачы гэтага абшару цывільнай адміністрацыі аддалілася. Куба адразу, стаўшы гаўляйтарам, адразу зрабіў стаўку на беларускі нацыяналізм. Двухгадовая дзейнасць Кубы ў Беларусі была скіраваная ў адным напрамку – да здабыцця сімпатыі ў насельніцтва шляхам пэўных саступак у галіне культуры і палітыкі, а таксама ўпарадкавання эканомікі. Гэты курс на паразуменне з грамадствам быў вынікам яго асабістага пераканання. У адрозненні ад Эриха Коха, які збіраўся в Украіне кіраваць з дапамогаю махоркі, гарэлкі ды нагайкі, Куба ўзяў кірунак на развіццё культуры. Першым яго таким істотным, важным крокам было арганізацыя школьніцтва. І сапраўды в той час, на пачатку тых школ паўстала даволі многа ў генеральнай акрузе Беларусі. По-рознаму ацэньваецца гэта ад 3000 до 3500. Абавязковае школьнае навучанне ўводзілася для ўсіх дзяцей ва ўзросце ад 7 до 14 год.
З 1 кастрычніка 1941 года адчыняліся пачатковыя школы з беларускамоўным навучаннем. Быў загад, каб ва ўсіх школах толькі выкладаць, немцы загадалі, каб толькі выкладаць беларускую мову і весці ўсё на беларускай мове. Школьная праграма складалася з роднай мовы, прыродазнаўства, батаніка і заалогія, арытметыкі, геаграфіі, спеваў, рукадзелля і гімнастыкі. Але што адносна літаратуры, адносна мовы, адносна гісторыі, яны нам вельмі многа памаглі. Я этого ніколі не забуду, бо я ніколі не чуў, напрыклад, што такое Великае княства Літоўскага, я ніколі не чуў аб розных гістарычных падзеях, а яны дазвалялі, это фактычна не немцы дазвалялі, немцы дазвалялі нашым настаўнікам. Хоць галоўны акцэнт ставіўся на выхаванне моладзі ў духу гітлераўскай новай Еўропы, задачаю школу было развіццё беларускай культуры, выхавання і асветы. Засвойваць гэта павінна была і моладзь нацыянальных меншасцяў, палякаў і расейцаў. Нямецкая акупацыя дала мне нямецкую мову і беларускую мову. Беларускую мову. Это самае галоўнае. У студзені 1942 года пачало выходзіць перыядычнае выданне «Беларуская школа» для вучняў і настаўнікаў. Яно мела замяніць часткова савецкія падручнікі. Ну что ж, подручников не было, разумеете. Так это умеете користаться наставники из этого всего. Самый первый номер у нас есть тут. Вот. Да. Шмат цікавого матеріалу, безумовно, так. Але ёсць таксама і прапаганды. Інакш было немагчыма. Нягледзячы на ўсе цяжкасці з кадрамі і памяшканнямі, недахоп падручнікаў, пад канец 1941-42 навучальнага году колькасць вучняў на тэрыторыі Генеральнага камісарыяту Беларусі дасягнула 346 тысячаў з амаль 10 тысячамі настаўнікаў. Наступнай дэкларацыяй Кубы была адозва да жыхароў Беларусі. Беларусы, першы раз у вашай гісторыі перамога нямецчыны дае вам магчымасць забеспячэння вашаму народу свабоднага развіцця і светлай будучыні без расейска-азіяцка-бальшавіцкага уціску і чужа-нацыянальнага панавання. Я спадзяюся, што кожны з вас зразумее, што яго інтарэсы сцісла звязаныя з інтарэсамі нямецчыны і што вы будзеце вернымі паслядоўцамі і памочнікамі нямецкага кіраўніцтва. Тым не менш, запэўненні Кубы рэзка адрозніваліся ад рэчаіснасці. Незалежныя ад яго ўлады часткі вермахту і СС чынілі забойствы, рабункі і бессэнсоўныя разбурэнні. Гэта перакрэсліла ўсе перспектывы здабыцця сімпатыяў сярод мірнага насельніцтва. Неаднаразова Куба дасылаў лісты і рапарты да Лёзы і Розенберга, у якіх выказваў пратэст супраць барбарскіх паводзінаў нямецкага войска, СС і паліцыі. У справаздачы, якая датычылася масавай расправы над габрэямі ў Слуцку, 30 кастрычніка 1941 году Куба выказаў свой пратэст. Такімі метадамі нельга утрымаць на Беларусі спакой і парадак. Тое, што цяжка параненыя былі пахаваныя жыўцом, а потым выкараскаліся з магіл, гэта бязмежнае свінства, што пра гэтую падзею трэба было б проста паведаміць фюрэру і райхсмаршалу. Цывільнае кіраўніцтва на Беларусі прыкладае велізарныя намаганні, каб згодна з указаннямі фюрэра і міністра райху здабыць сімпатыі ў мясцовага насельніцтва. Але гэтыя намаганні не могуць суіснаваць і мірыцца запісанымі вышэй метадамі. Куба прапанаваў распачаць працэс над усім афіцэрскім корпусам літоўскага паліцэйскага батальёну, выканаўцам слуцкай бойні. Было шмат такіх выпадкаў, калі планы Кубы разыходзіліся з планамі тагачаснай адміністрацыі СД, гестапа на тэрыторыі Беларусі. У справе габрэяў паводзіны Кубы выглядалі найбольш адметна. Як стары дзеяч нацыянал-сацыялістаў і адзін з тэарэтыкаў антысемітызму, ён не выступаў супраць самога прынцыпу знішчэння габрэяў. Аднак менавіта на Беларусі тэорыя уступіла ў канфрантацыю з жудаснай рэчаіснасцю.
Куба імкнуўся абмежаваць маштабы масавага забойства габрэяў. Перш за ўсё ён намагаўся адцягнуць рэалізацыю гэтай акцыі, прадстаўляючы розныя гаспадарчыя і палітычныя прычыны. На дзіва, гэтыя паўмеры на практыцы мелі поспех. Паводле звестак СД Остлянду на канец студзеня 1942 году у Эстоніі былі знішчаны ўсе, зрэшты, нешматлікія габрэі. У Латвіі іх засталося толькі 7%, у Літве 12%, затое у Беларусі 75%. Тактыка Кубы дазволіла дзесяткам тысячаў габрэяў уцячы ў лясы, дала ім шанец для захавання жыцця. Kuba był niezadowolony tymi metodami wyniszczenia żydowskiego nasiennictwa i особливо tych Żydów, niemieckich Żydów, prawda, jakie byli przysłane w Mińsk, przywiezione w Mińsk, siedzieli w getcie i on, prawda, pisał u Główne Uправління Безпеки, що ви робите, це ж люди, які змагалися за Німеччину падчас Першої сусветнай війни. Пазіцыя Кубы ў гэтых пытаннях супярэчыла планам шэфа СС Генріха Гіммлера, які рэагаваў на гэта досыць востра. Так, напрыклад, у справе рабункаў і знішчэння твораў мастацтваў эсэсаўцамі, у чым вінаваціў Кубы Гіммлера, загучаў суровы адказ. З боку спадара Кубы я раз і назаўсёды прашу вызваліць мяне ад падобнага нахабства. У дадатак у вачах Гіммлера СС і вермахту Кубы набываў славу прыяцеля габрэяў, у выніку чаго ўжо пад канец 1941 года абазначылася значная варожасць паміж Кубы і Гіммлерам з яго магутным ведомствам. Куба был реальный политик. Он марыў таксама быць нейкім прокуратором Беларуси. Куба прокуратор, Ермаченко кіраўнік ураду. Паколькі наяўных пярэчанняў з боку Розенберга не было, стварэнне цэнтральнай адміністрацыі як дапаможнага органа ў Беларусі было цалкам магчымым. Неўзабаве ў Менск прыбыў Іван Ермаченко, прызначаны Розенбергам кіраўніком беларускай народнай самапомачы БНС. Іван Ермаченко, 1894 года нараджэння, беларус. Скончыў гімназію ў Маскве. Падчас Першай сусветнай вайны афіцэрскую школу. Служыў у расійскай арміі, пад канец вайны меў ранг палкоўніка. У 1920 годзе эвакуяваўся ў Канстантынополь, дзе з заручэння ўраду БНР выконваў функцыю генеральнага консула на Балканах. З 1922 года жыве ў Празе. Тут атрымоўвае медыцынскую адукацыю, займаецца палітычнай дзейнасцю сярод беларускай эміграцыі. З 1938 года ініцыятар беларуска-нямецкага супрацоўніцтва. На палітычнай сцэне сутыкнулася амбіцыёзнасць двух беларускіх дзеячаў – Астроўскага і Ермачэнкі, кожны з якіх прэтэндаваў на ролю беларускага правадыра. Перавагу ў барацьбе атрымаў Ермачэнка. Ермаченко зрабіў і паінфармаваў Кубę пра яго супрацоўніцтва Астроўскага супрацоўніцтва з камуністамі. І в результаце Кубę хацеў яго выкінуць. Ратуючыся перад магчымымі рэпрэсіямі, Астроўскі выехаў з Менску ў Смаленск. Інцыдэнт з Астроўскім пахіснуў надзеі Кубы на больш актыўны ўдзел беларусаў у супрацоўніцтве, бо Ермаченка быў практычна невядомы ў заходняй Беларусі і меў яшчэ слабейшую грамадскую падтрымку за Астроўскага. Трэба сказаць, што Іван Ермаченка вельмі амбіцыйны палітык, які таксама марыў узначаліць квазі-беларускі ўрад, стаць на чале этого ўраду. І все его дзеянні накіраваны менавіта на гэта. 22 кастрычніка 1941 году Кубы разам з Ермачэнкам выдалі адозву да беларускага насельніцтва, у якой абвяшчалі ўтварэнне беларускай народнай самапомачы і заклікалі людзей да закладкі яе валасных камітэтаў. У адозве гаварылася, што адзінай мэтай БНС ёсць дапамога насельніцтву па ахове здароўя і жыццёвых умоваў, апекаваннем бяздомнымі сем'ямі, сіротамі і дзецямі, у якіх працуюць маці.
i Yermaczenko, i BNS funkcjonowali z dozwolu generalnego komisara Kuby. Prawda, jego dozwol był, i on dozwolił dzielniczać szerzej, czym przedbaczył statut BNS. Куба пагадзіўся на яе ўдзел у арганізацыі школьніцтва і культурнай дзейнасці, між іншым на адкрыццё дамоў культуры, чытальняў і бібліятэкаў, стварэння аматарскіх драматычных гурткоў, курсаў, лекцыяў, распаўсюд друкаваных выданняў і гэтак далей. Бо при советах мы читали Легутов, дед Талаш, не может ничего, а тут, знаете, зусім открывалось. Но зусім новое нечто открывалось для нас. Генеральная акруга Беларусі, сцвярджаў Куба, павінна не толькі выконваць адміністрацыйныя заданні, прадыктаваныя ваеннай неабходнасцю, ёй наканавана стаць айчынай для беларускай нацыі. Таму беларуская нацыя ў пэўнай ступені дзяржаўная нацыя. Не выпадкова, што праз год шэф СД ў Менску Эдуард Штраух абвінаваціў Куба ў тым, што ён свядома падтрымліваў курс на стварэнне беларускай дзяржавы на чале з Ермаченка як прэм'ерам. Адзначил одразу, что белорусский национальный рух и в той час еще не набыл такой критичной массы, коли мы можем сказать, что амбиции особных дзейшоў не могут уплывать на агульную политику национального центра. На жаль, это был малоликий актив, и кожный лишил себя генерала без войск. Апрача групаў, якія свядома рабілі стаўку на супрацоўніцтва з немцамі, заслугоўвае ўвагі незалежніцкая дзейнасць Вацлава Івановскага і Янкі Станкевіча. Вацлав Івановскі, 1880 года нараджэння. Беларускі грамадскі і палітычны дзеяч. У 1904 годзе скончыў Петербургскі тэхналагічны інстытут, заснавальнік беларускай рэвалюцыйнай партыі. У 1904-1905 годах член ЦК Беларускай сацыялістычнай грамады. У 1918 годзе міністр асветы ва ўрадзе БНР. У 1922-35 годах займаў пасаду прафесара Варшаўскага політэхнічнага інстытута. З восені 1939 году выкладчык Віленскага універсітэта. У весну 1940 году разам з палітыкам, мовазнаўцам і гісторыкам Янкам Станкевічам пачаў распрацоўваць план дзеянняў на выпадак вайны з СССР. Просто liczyli na to, że oni podczas niemieckiej okupacji dozwolić im organizować zbrojne siły i opanować administrację u Białorusi. Аднак нямецкія ўлады выразна не мелі палітычнага даверу да Вацлава Івановскага. Насцярожанасць нямецкіх уладаў узмацняла непрыязнасць, якую выказывалі ў адносінах да Івановскага і іншыя беларускія групы, што змагаліся за ўладу. Яны бачылі ў ім апошняга жывога пачынальніка адраджэння і менавіта таму будучага небяспечнага канкурэнта. Ішла барацьба за кіраўніцтва нацыянальным рухам. Борьба за ресурсы. Ресурсы вельмі патрэбны былі для арганізацыі вайсковых адзінак, для арганізацыі моладзі. Ресурсы фінансавыя, арганізацыйныя, і за гэта ішло змаганне. Тым часам стаўленне мясцовага насельніцтва да нямецкіх акупантаў станавілася штораз горшае. Асабліва на гэта ўплывалі рабункі і рэквізіцыі, забойствы ваеннапалонных, габрэяў і савецкіх дзеячаў, захаванне калгаснага ладу ва ўсходняй Беларусі і харчовыя цяжкасці ў гарадах. Пры ўсім тым да спантанных і самастойных выступленняў супраць немцаў яшчэ не даходзіла. Сакратар кармянскага райкома ВЛКСМ Гомельскай вобласці Рытикаў перадаваў у ЦК Компартии Беларуси. Оставшаяся часть коммунистов в районе с 13 августа 1941 года была в лесу, но примерно 10 сентября все разошлись по домам. Дело было так. Немцы объявили, что кто против нас берет оружие, того мы расстреляем, а кто будет с нами работать, тот получит работу и будет спокойно жить. После этого неустойчивые коммунисты начали по одному уходить домой. Ведаете, про немецкую оккупацию можно шмат говорить. И там доброго можно мало сказать. А я бы сказал, что так, что были люди, які мы ж
белорусы жили за счет под некой оккупации, не своей незалежности. Где-то была российская оккупация, польская оккупация в Западной Беларуси, пошла советская оккупация, так, ну и пошла немецкая оккупация. Мы не имели, не отчували лояльности, особенно мы молодые, до никого. Так? Ані до Советов, ані до немцев, ані до поляков. Мы были белорусами. Треба было выкористать те, что магчыма для белорусской справы в этих тяжких обставинах. Тым часам нямецкія войскі на ўсходзе няспынна перасоўваліся наперад, і магчымасць перамогі Трэцяга рэйху над СССР успрымалася на акупаваных тэрыторыях цалкам магчымай. Звычайно, люди в вёсцы при далёках ничего там не говорили, просто боялись, разумеется. Яны и немцев не любили так само, так. Але подумайте так само, у ночи приходят партизаны, орайцы являются вместо немцев, разумеется. Так. Яны, селяне терпели и от одних, и от других. Разгорнутая камуністычнай партыяй савецкая партызанка на Беларусі моцна паўплывала на далейшыя паводзіны і дзейнасць нямецкай адміністрацыі ў краіне. Жорсткасць акупацыйных уладаў стала адказам на гэтую барацьбу, у выніку якой найбольш дасталася мірнаму насельніцтву. Яшчэ 29 ліпеня 1941 года Савет народных камісараў СССР і ЦК Усесаюзнай камуністычнай партыі бальшавікоў выдалі дырэктыву, у якой заклікалі партыйныя арганізацыі распачаць падпольную і партызанскую барацьбу ў раёнах, пакінутых чырвонай арміяй пры адступленні. Быў загад па ўсёй зоне акупацыі усрываць масты і дарогі, псаваць тэлеграфную і тэлефонную сувязь, паліць лясы і абозы, зрываць любыя захады нямецкіх акупацыйных уладаў. У адказ Гітлер 16 ліпеня 1941 года заявіў: «Ёсць і добры бок у гэтай партызанскай вайне. Мы зможам вынішчыць усё, што паўстала супраць нас». Гэтак была абвешчаная бязлітасная вайна ў нямецкіх тылах. Партызанскі рух выклікаў неабходнасць змагацца з ім, але партызаны, і гэта трэба падкрэсліць, хаваліся, скрываліся за кім? За безабаронным насельніцтвам, жанчынамі, дзяцьмі і старикамі. Касцяком савецкай партызанкі ў Беларусі сталі мясцовыя камуністы і камсамольцы. Да таго ж з першых месяцаў вайны ў Беларусь актыўна перакідалі атрады НКУС для актывізацыі савецкага партызанскага руху, які быў яшчэ далёка не народны. Не выпущу из рук винтовки и не пощажу жизни своей в смертельном бою с врагом за жизнь и счастье всех советских народов. Так клянусь я великому Сталину. Зімою 1941-42 гадоў большасць атрадаў былі знішчаныя нямецкімі карнымі акцыямі. Некаторыя атрады былі ўвогуле распушчаныя праз нястачу ежы, вопраткі і проста сховішча, ды мясцовае насельніцтва далёка не паўсюдна падтрымлівала савецкіх партызанаў. Партизаны приезжают, все забирают, кажется, вплоть до всякой трапки, и скот забирали, и все такое, знаешь, и угоняли. На пачатку акупацыі дзейнасць савецкіх партызанаў абмяжоўвалася нападамі на пакінутыя без аховы мясцовасці і дробныя атрады нямецкіх жаўнераў, пераважна дзеля папаўнення уласных запасаў. Таму часта кіналетапіс гераічнага змагання інсцэнізавалі. Тут ролю нямецкага акупанта выконвае перапрануты партызан. Аднак параза немцаў зімою 41-42 гадоў пад Масквою істотна паспрыяла актывізацыі савецкага падполля на Беларусі. Партызанскія шэрагі папаўнялі тыя, каго немцы асудзілі на вынішчэнне, каму немінуча пагражала смерць, габрэі і камуністы, а таксама савецкія ваеннапалонныя, якіх часова вызвалілі, а потым загадалі вярнуцца ў лагеры. Я думаю, што кіраваліся перш за ўсё ўласнай бяспекай. Таму што ўсё-такі у лесе яны мелі зброю, яны маглі бараніцца, змагацца. І калі яны гінулі, то не гінулі, як, правда, безабароннае насельніцтва, толькі са зброяй у руках. Это ўжо была барацьба. Нярэдка партызанамі станавіліся не па сваёй волі.
Вельми часто партизаны змушали, разумеется, некоторых, как они долучались до партизанки. Так? Так само, так, а не так мы придем и забьем, разумеется. Як они тебе, то твоего брата и твоего батьку. Советские партизаны змагаліся не столькі з самімі акупантамі, колькі з вынікамі іх дзейнасці. Партизаны імкнуліся знішчыць усё, што стваралі або дазвалялі немцы і будавалі беларусы под немецкой оккупацией. Школы, газеты, культура, гаспадарка. Даставалася і цывільнаму насельніцтву. Неадзіночнымі былі выпадкі рабавання, марадзёрства, гвалту і забойства ў мірных жыхароў. Я ніколі не забуду, калі я приехал уже со школы, и приходит до нас, я уже говорю об этом, 7 партизанов. Шукали они, расколотили целый дом. Я тогда, признаюсь сегодня открыто, думал, что это опошняя хвилинка моя была. Поставить 5 детей и с мачехою перед стенкой и с винтовкой, конец. Вёскі для партызанаў сталіся галоўнаю крыніцаю папаўнення харчовых запасаў. Народныя мсціўцы праводзілі гвалтоўныя рэквізіцыі ў сялянаў, часта забіраючы ў тых апошнія. Таму падобныя сітуацыі ў рэчаіснасці здараліся рэдка. Советские партизаны лічылі, што беларускі селянін павінен карміць іх, а не немцаў. А немцы лічылі, што наадварот, што павінны карміць немцаў, а не партызанаў. І калі адбывалася нешта інакш, цярпеў народ перад усім. Вынішчалі іх. Вынішчалі за супрацоўніцтва або з немцамі, або з партызанамі. Усе гэтыя акцыі несумненна не стваралі ў сялянства добрага стаўлення да партызанаў. Начальнік цэнтральнага штаба партызанскага руху Пантелеймон Панамарэнка ўжо ў 1943 годзе пералічваў памылкі савецкага партызанскага руху на Беларусі. Неабгрунтаваныя расстрэлы і рэпрэсіі ў дачыненні грамадзянскага насельніцтва, правядзенне мабілізацыі ў партызанскія атрады, непрыстойнае стаўленне да жаночага насельніцтва пры размяшчэнні некаторых атрадаў у вёсках. Бальшыня сялянства не выяўляла сімпатыі да партызанаў. Замест таго, каб схіляць яго да масавага выступлення супраць акупантаў, партызаны палілі сялянскія сядзібы, забівалі безабаронных старастаў. Я быў сведкам этого за возера, як гарэў дом, як раўлі каровы гарачыя, як крычалі людзі, якіх спалілі. Гэта ж мае равеснікі, з якімі я хадзіў у школу. Там 2 дзяцей было, хлопчык майго і дзяўчына. Магчыма, што гэта двайнякі былі, не? Яны там разам з бацькамі згарэлі ў этой хаце. Так што партызаны там паказвалі, што патрафіць зрабіць. У некаторых вёсках людзі браліся за зброю, каб бараніцца ад партызанскіх рабункаў. Гэтак у вёсцы Кліны Клімавіцкага раёну ў лістападзе 1942 года мужчынскае насельніцтва ўзброілася і зарганізавала засаду на групу партызанаў Салдатенкі, у выніку чаго 4 партызаны былі забітыя, 3 параненыя. Тым часам, нягледзячы на цяжкія рэквізіцыі, акупацыйныя ўлады пайшлі сялянам насустрач і пагадзіліся з самароспускам калгасаў у заходняй Беларусі. Былыя калгаснікі віталі гэтую кампанію, яна ўзбудзіла ў іх гаспадарчую актыўнасць. А таму абавязак пастаўкі харчавання нямецкаму войску выконвалі 70% сялянаў, нават у тых раёнах, дзе была найбольшая партызанская пагроза. Тыя гады нямецкай акупацыі гэта былі гады сытасці. Былі гады сытасці проста. Не было праблемы з ядою там у нас на Днёманным у Любчы. Не было ніякай праблемы. При тым, што яшчэ немцы. Конечно, там была нармальная прыватная гаспадарка. Так што той, што выгадаваў, так меў чым дзяліцца. Ніхто ніякі там калгозы гэта не аднімаў яго, правда, толькі. На сваёй зямлі выгадаваў там і парася, і курыцу, і карову, і жыта, і пшаніцу.
І было яна, гэтая пшаніца і жыта было ў руках чалавеча, жыхароў. Як здрада савецкай айчыне ўспрымалася любая беларуская патрыятычная дзейнасць. Асабліва жорстка партызаны пераследавалі беларускую інтэлігенцыю, якая актыўна удзельнічала ў самапомачы, культурніцкай дзейнасці, школьніцтве. Пад нямецкай акупацыяй беларусы не працавалі ў нямецкіх школах, працавалі ў беларускіх школах. А цей дзетак, каб дзеткі здаваліся беларусамі, і вельмі цяжка ім было таксама. Паводле партызанаў і савецкага кіраўніцтва, гэтыя людзі ўяўлялі большую палітычную небяспеку, чым самі немцы. Таму галоўны ўдар мусіў скіроўвацца менавіта супраць іх. Партызаны вельмі знішчалі гэтыя беларускія школы, знішчалі настаўнікаў. Ім гэта перашкаджала. Яны не хацелі, для іх было страшно. Мы не далі беларускай школы, а немцы прыходзяць і даюць. Разумееце, палітычны чыста падыход. Партызаны прыкладалі значныя намаганні, каб вывесці насельніцтва на шлях актыўнай барацьбы з немцамі. У справу ішла прапаганда, у арсенале якой быў шырокі набор прыёмаў. Прыкладам, распаўсюджваліся чуткі, што не толькі немцы, але і Сталін праводзяць палітыку дэкалектывізацыі. Або нібыта партызаны ваююць не за Сталіна, а за новы лад у ВССР. Гэтак у звароце Сталіна да беларускага народу нават не цураліся выкарыстоўваць паняткі, нязгодныя з савецкай ідэалогіяй. Гордись, белорус! На знаменах твоих дивизий золотыми буквами написано: «Выше знамя белорусской национальности. Честь и слава тому, кто с оружием в руках борется за честь и независимость белорусского народа». Аднак і афіцыйная прапаганда не заахвочвала да супрацы, асабліва ў раёнах, кантраляваных немцамі. Таму савецкім партызанам прыходзілася карыстацца не толькі пернікам, але і бізуном. Партызанскія ўлёткі пагражалі смерцю паліцыянтам ды іхным сем'ям, сялянам за пастаўку немцам харчоў. Гэтыя пагрозы здзяйсняліся, каб застрашыць насельніцтва. «И будь ты проклят, презренный предатель! Страшная кара постигнет каждого, продавшегося врагу. Беспощаден приговор народа!» Савецкія партызаны выдатна выкарыстоўвалі свае магчымасці па знішчэнню беларускага нацыянальнага актыву. Это і настаўнікі, это некія былыя дзеячы беларускага нацыянальнага руху, нават тыя, якія адышлі ад справы, будзем казаць. Гэтак, напрыклад, у Слонімскай акрузе з красавіка да лістапада 1942 года партызаны забілі 1024 асобы. Сярод іх толькі 20% гэта немцы і паліцыянты, 80% гэта сяляне і працаўнікі адміністрацыі. У Вілейскай акрузе да канца лютага 1943 года партызаны знішчылі 815 чалавек. З іх 75% складалі старасты, чыноўнікі ды іншыя цывільныя працаўнікі, а таксама іхныя родныя. Дыверсіі ды прапаганда заўважна ўплывалі на паводзіны насельніцтва, асабліва ў раёнах, кантраляваных партызанамі. Райхскамісар Остляндо Генрых Лёзе выказаў меркаванне, што такія паводзіны насельніцтва былі не праяваю сімпатыі да партызанаў, а нараджаліся са страху перад расстрэлам і спальваннем маёмасці. Тым не менш, пэўная частка жыхарства з розных прычынаў да партызанаў ставілася прыязна і папаўняла іхныя шэрагі. Это был враг. Это был страшный враг. Если вы видели то, что они здесь делали, как они вешали, как они собирали нас, людей, группу, и мы стояли, смотрели, как они вешали, так после этого что осталось у нас, в нашей стране? Все сожгли, уничтожили, грабили, увозили. Так что же в душе я могла думать? Что? Мстить? Как только можно, сколько было сил. Мне казалось, хоть одного убить немца, и то мне будет легче. Все-таки я какой-то грех с души сниму, что я не грешна перед своей родиной, перед своей страной.
Тым часам абвешчаны гаўляйтарам Кубы курс на беларусізацыю генеральнай акрузе Беларусь стаў перашкодаю не толькі для савецкага падполля, але і для польскай меншасці на Беларусі. У выніку чаго ўжо ўвосень 1941 года пачалі ўзнікаць першыя падпольныя польскія структуры. Барацьба вялася не толькі за адабраныя пры саветах маёнткі. Змаганне ішло за пасады ў цывільнай адміністрацыі і свой нацыянальны ўплыв у ёй. Поляки рабілі великую шкоду беларусам. Што яны зрабілі? Іх прыйшлі падчас акупацыі на Беларусь. Немцы. Беларусы не гавораць па-нямецкі. А гэтыя урадоўцы польскія вельмі шмат на Беларусі прыехалі з того часткі, якая была пад Аўстрыяй. Польша была на 3 кавалки разделена. Немецкая, австрийская, российская. То они пришли классно по-немецки. Так все перекладчики у немцев раптом все поляки. А они переклали так, как хотели. Перекладали так, что нас расстреляли направо и налево. Паводле кіраўніка партыі беларускіх нацыяналістаў Янкі Станкевіча. Смутная вайна, у якой гестапа пролівае польска-беларускую кроў, у значнай ступені ідзе па віне мясцовых палякаў. Палякі імкнуліся стварыць для беларускага актыва імідж натуральных бальшавікоў, якія арыентуюцца на ўсход, і толькі палякі сапраўдныя прыячалі заходняй культуры і нямецчыны. У сваю чаргу прадстаўнічка галоўнага камандавання арміі краёвай Зоф'я Дабрынская падкрэслівала: «Даю слово гонору, што гэта не толькі не акцыя цэнтру, але наадварот, такія ўчынкі ёсць здрады Польшчы і законныя польскія ўлады пакараюць такіх людзей за дзяржаўную здраду». Тым не менш, агульнай мовы беларускім нацыянальным колам з польскай арміяй краёвай так і не ўдалося знайсці. Перамовы з польскім бокам працягваліся шмат месяцаў, пачынаючы ад ліпеня 42-го, ажно да восені 43-го, аднак да нічога не прывялі. Не давялі яны таму, што польскі бок ніяк не пагаджаўся на існаванне ўз'яднанай Беларусі і імкнуўся да таго, каб зноў яе раздзяліць паміж Польшчай і Савецкім Саюзам так, як гэта было зроблена ў Рызе. Тым часам шэрагі партызанаў пачалі значна папаўняцца. Прычынаю гэтага сталася перамога чырвонай арміі пад Сталінградам і контрнаступ на поўдні. Бясспрэчна, частка новапрынятых партызанаў кіравалася ідэалагічнымі перакананнямі або страхавалася такім чынам на будучыню да вяртання савецкай улады. Але значную частку гэтых людзей гнаў лясы страх перад нямецкімі карнымі экспедыцыямі, якія асабліва ўзмацніліся ў 1943 годзе. У партызанскіх зонах палілі вёскі, а іх жыхароў, падазраваных у супрацы з ляснымі атрадамі, забівалі або вывозілі ў канцэнтрацыйныя лагеры ці на працу ў Нямецчыну. Часта карныя акцыі немцаў былі вынікамі партызанскіх правакацыяў, якімі тыя імкнуліся змусіць людзей ісці да іх у лес. Як суіснаваць з акупантам? Гэта было пытанне нумар 1. Суіснаванне з акупантам. Пайсці ў паліцыю нікому не хацелася. Яны ведалі, што гэта ўжо будзе калабарацыя, і што гэта ёсць калабарацыя. Але ігнараваць факту, што там былі немцы, што былі вермахтаўцы, таксама не можна было. Трэба было неяк знайсці модус вівенді з імі. Ну, дык самагон, гналі самагон. Это был все, это были гроши, это была свобода, когда тебе арештовали немцы, покуль еще не забрали туда в гестапо, так ты еще мог выкупиться, там, дать ему литровку доброго першаку и все, и он брал. Советские историки окрещивали немецкие карные акции как борьбу с партизанами и мирным насельництвом. Однако на территориях, где не были занотованы выступления партизанов, не означалось и борьбы с насельництвом. Ведомо, что нават спалить вёску без дозвола вышэйшего немецкого командования немагчыма было. Трэба атрымаць санкцию на гэта, и тады ўжо карныя батальоны праводзілі гэтыя экзекуцыі. Немцы дастаткова педантычныя, і ніякага свавольства нават у экзекуцыях мірнага насельніцтва яны не ухвалялі.
Все робілося докладно, по плану, педантычна, мэтанакіравана. У загадзе Гімлера, адрасаваным кіраўніку СС і паліцыі ў цэнтральнай Расіі, групенфюреру СС Эрыху Баху адзначалася, што жыхарства, якое ставіцца да нямецчыны прыхільна, трэба берагчы і нават часткова ўзброіваць. Затое супраць насельніцтва, якое падтрымлівае савецкіх бандытаў і марадзёраў, належыць ужываць самыя жорсткія захады. Мужчынаў расстрэльваць, дзяцей і жанчын дэпартаваць, а вёскі паліць. Аднак вызначыць, хто ставіцца прыхільна, а хто не, было практычна немагчыма. План Кубы, інспіраваны Іванам Ермачэнкам, грунтаваўся на стварэнні густой сеткі аддзелаў беларускай самааховы, падмацаваных сіламі СС і вермахту. Добра зарыентаваны ў мясцовай сітуацыі жаўнеры самапомачы маглі б з большую ці меншую пэўнасцю распазнаваць партызанаў. Тым не менш, гэты план не падабаўся Гімлеру, які спадзяваўся расправіцца з партызаншчынаю без якіх-колечы саступак на карысць беларусам. Ён аддаў перавагу карным акцыям. Карныя акцыі не былі эфектыўныя. Яны пакідалі горы трупаў і папелішчы, але партызанскіх сіл не знішчалі. Партызаны уцякалі, скрываліся, а потым, калі адступалі немцы, яны вярталіся. Падчас першай такой карнай акцыі «Балотная ліхаманка» у жніўні 42-го года былі забітыя больш за 10 тысячаў чалавек. Сярод іх партызаны не складалі і 4%. У адным з рапартаў, адрасаваных Генрыху Лёзе, Куба зазначаў, што карныя аперацыі часам пераўтвараюцца ў крывавыя оргіі. І гэта не толькі руйнуе давер насельніцтва да нямецкага кіраўніцтва, але перш за ўсё адбірае ўпэўненасць у прыхільных да нас беларусаў, якія з намі супрацоўнічаюць. У некаторых выпадках яны трапляюць у поўную залежнасць ад самаўладства якога-небудзь камандзіра паліцыі ці СС. Гэтыя акцыі даводзілі да знішчэння цалкам невінаватага насельніцтва, не заангажаванага ў барацьбе. Старых людзей, жанчын, дзяцей і так далей. Забівалі, дэпартавалі. І гэта ўсё было на некарысць ідэі Кубы, які хацеў ўсё развязваць палітычнымі метадамі. Гаўляйтер Куба пачаў выступаць супраць масавых забойстваў цывільнага насельніцтва і спальвання вёсак. Адбылося гэта акурат тады, калі Гімлер збіраўся зрабіць гэтыя акцыі сталым элементам усіх вялікіх карных аперацыяў. Гэта яшчэ больш напружыла дачыненні паміж Кубай і СС, набліжаючы тым самым трагічную развязку гэтага канфлікту. Паразы вермахту на ўсходнім фронце прымусілі немцаў сур'ёзна задумацца над сваёй усходняю палітыкаю. У найвышэйшых колах Трэцяга райху прыйшлі да высновы, што трэба працягваць жыхарства акупаваных абшараў на бок нямецчыны і ствараць рэвалюцыйны антыбальшавіцкі фронт. А ўвесну 43-го года Гітлер цалкам адмовіўся ад планаў каланізацыі на ўсходзе. Аднак значных змен ва ўсходняй палітыцы райху так і не адбылося. Акупаваныя абшары па-ранейшаму выкарыстоўвалі выключна як крыніцу гаспадарчых рэсурсаў. Хаця Розенберг прапанаваў яму не раз, асабліва пасля Сталінграду і Курска, прапанаваў яму змену гэтай палітыкі, Гітлер на тое не пагадзіўся да канца. Трэба тое ведаць. Палітычная будучыня Беларусі надалей заставалася неакрэсленаю. У сакавіку 1942-го сувязны афіцэр Розенберга доктар Копен лічыў, што беларусы настолькі прымітыўныя, што прыдатныя толькі на тое, каб араць зямлю і гадаваць жывёл. У той жа час выйшла распараджэнне, якое забараняла стварэнне цэнтральнага беларускага органу самакіравання. Аднак Куба, беручы на сябе адказнасць, пайшоў насуперак рашэнням і меркаванням найвышэйшага кіраўніцтва райху. Ён імкнуўся дабіцца падтрымання беларусаў. Куба пайшоў далей за інструкцыяй Розенберга. На пачатку 1942 года ён рашуча падтрымаў зямельную рэформу. Усе калгасы былі распушчаныя, а іх зямля і інвентар перайшлі ва ўжытак сялянаў. Адначасова Куба распачаў беларусізацыю царкоўнага жыцця. Ён спрыяў стварэнню беларускай аўтакефальнай царквы, незалежнай ад расейскіх уплываў.
Вясною 1941 года ён узаконіў дзейнасць беларускага экзархату грэка-каталіцкай царквы, які існаваў падпольна з таго моманту, як яго стварыў мітрапаліт Шэптыцкі ў 1939 годзе. Падтрымаў Куба і пачынальнікаў паступовай беларусізацыі рыма-каталіцкага касцёлу. Аднак найбольш актуальным пытаннем для Кубы была барацьба з савецкімі партызанамі, якія заміналі рэалізацыю ягоных палітычных планаў. Что Куба, что он не стал советским партизаном, это наигоршее. Что он не подтримывал партизанщины. Это беда. А то, что он сказал, что партизаны, які будуть з нами змагатися, будуть покарані. Ну, що іншого він мог сказати? Напрыканцы чэрвеня 1942 года саспела рашэнне стварыць беларускія ўзброеныя сілы для барацьбы з савецкімі партызанамі. Кубы абвесціў, што гэта будзе вольны корпус. Паводле нямецкай традыцыі гэта былі аддзелы добраахвотнікаў без дакладна акрэсленай колькасці жаўнераў. Куба даручыў іх фармаванне Ермачэнку і адначасова папярэдзіў, што яны будуць падпарадкоўвацца камандзіру СС і паліцыі на Беларусі. На Ермачэнку ж ускладаліся абавязкі і арганізацыя набору добраахвотнікаў і забеспячэнне іх харчаваннем, жытлом і абмундзіраваннем. Праект арганізацыі корпусу беларускай самааховы БСА распрацаваў маёр Францішак Кушаль, які дагэтуль быў камендантам вучэбных курсаў беларускай паліцыі ў Менску. Немцы прадугледжвалі стварэнне ў кожным раёне адзінкі БСА колькасцю ад роты да батальёну. Нямецкая паліцыя мусіла забяспечыць іх зброяй і кіраваць шкаленнем і аперацыйнаю дзейнасцю. На пачатку жніўня ў Менску адкрыліся падафіцэрскія курсы. Да сярэдзіны лістапада тут падрыхтавалі каля 260 афіцэраў царскай, польскай і савецкай арміяў. Адначасова ў іншых беларускіх гарадах адчыніліся падафіцэрскія курсы, на якіх прайшлі перападрыхтаванне некалькі тысячаў падафіцэраў. У кастрычніку 42-го Куба заявіў, што служыць у БСА пажадалі каля 15 тысячаў беларусаў. Хоць частка з гэтых людзей падалася ў БСА не па сваёй волі, тым не менш нямала было і добраахвотнікаў. Форму мы носили немецкую, а отлично носили белорусскую, бело-червоную. Белый стяг носили на рукавах, а зеленые петлицы. Такое командование было только по-белорусски, не по-русски. Нас все время на занятия проходили, и строевые, понимаешь, и спевы там всякие, и все. Аднак ужо досыць хутка немцы сталі бачыць у беларускай самаахове пагрозу. Шэф СД Остлянду паведамляў Лёзе. Робяцца захады, каб забяспечыць будучыя аддзелы самааховы адзіным абмундзіраваннем і ўзбраеннем, у тым ліку лёгкую пяхотную і аўтаматычную зброі, каб адразу надаць ім рэгулярны вайсковы характар, а пазней, пасля правядзення першых аперацыяў, мець права выстаўляць свае патрабаванні. У канцы ліпеня 1942 года адбыліся змены кіраўніка СС і паліцыі на Беларусі. Замест Карла Цэнера, які занадта падпарадкоўваўся Кубе, прызначылі Вальтера Шымана. Той адразу ж пачаў выпраўляць памылкі свайго папярэдніка. У верасні Ермачэнку пазбавілі тытулу галоўнага каменданта БСА. Штаб самааховы распусцілі, афіцэрскія чыны скасавалі. Батальёнам БСА, якія ўжо паспелі сфармавацца, не далі зброі. Ім прапанавалі перайсці на статус паліцыйных батальёнаў пад камандаваннем нямецкіх афіцэраў. Аднак кіраўніцтва БНС не пагаджалася з такімі прапановамі, імкнучыся захаваць нацыянальны характар БСА. Гэткую пазіцыю падтрымліваў і Кубе. Ён неаднаразова звяртаўся з просьбаю забяспечыць беларускія аддзелы зброі і хадайнічаў у гэтай справе нават перад Гітлерам. Кубе падкрэсліла, што як мага хутчэйшае ўзбраенне беларускіх добраахвотнікаў першачарговая задача ў барацьбе з бандамі. Рэальны рост партызанскай актыўнасці стаўся самым важкім аргументам у гэтай спрэчцы. Урэшце немцам давялося пагадзіцца на тое, каб захаваць беларускую самаахову. Удалося сфармаваць каля 20 батальёнаў БСА і некалькі меншых падраздзяленняў. Хоць у некаторых акругах часткі БСА лічылі сябе за незалежныя ад немцаў беларускія фармаванні,
Гэтая незалежнасць стварала немалыя праблемы. Немцы адмаўляліся забяспечваць беларускія аддзелы абмундзіраваннем, таму беларускім жаўнерам даводзілася хадзіць ва ўласнай вопратцы. Вонкава яны мала адрозніваліся ад партызанаў. Аддзелам БСА немцы выдалі толькі невялікую колькасць зброі. Рэшту прыходзілася здабываць уласнымі рукамі, у тым ліку купляць у немцаў, а нават і партызанаў. Так кулемёт, які купляўся ў нямецкіх або італьянскіх салдатаў, што вярталіся з фронту, каштаваў 9 кілаграмаў саланіны і 5 літраў самагонкі. Звычайныя аўтаматы куплялі нават у савецкіх партызанаў. За іх плацілі пару бутэлек гарэлкі. Такім чынам, адзін са слоніўскіх батальёнаў неўзабаве займеў 8 кулемётаў і нават мінамёты. У студзені 43-го года пачалася кампанія вылучэння генеральнай акругі Беларусь са складу Остлянду і падпарадкавання яе вайсковым уладам, што прывяло б да ліквідацыі цывільнай улады на чале з Кубы. Такім чынам, ягоныя ворагі з СС і паліцыі вырашылі адпомсціць Кубы за ягоную дзейнасць на пасадзе генеральнага камісара Беларусі, якая супярэчыла іхным інтарэсам. Найважнейшым пытаннем быў Куба, які ім перашкаджаў. І не хотели, не такая важная была справа, чи эта генеральная округа Беларусь находится в складе райкомиссариата Остлянд, чи в складе армии, армейского тылу. Важно было, что Куба, как не было там Кубы. И для того, как его там не было, они могли отделить, вылучить ее з райкомиссариата. Праціўнікі Кубы закідалі яму імкненне быць правадніком беларускіх нацыяналістычных тэндэнцыяў, скіраваных насуперак інтарэсам Нямецчыны. Аднак Куба выступіў у абарону генеральнай акругі Беларусі і даслаў Розенбергу вялікі ліст. Для мяне самае цікавае было то, што ён тлумачыў уладам у Берліне, што калі мы сёння атрымалі такую магчымасць зрабіць нешта з гэтай Беларусю, то калі мы адмовімся ад гэтага і аддзелім, далучым яе да ваеннай зоны, то гэта раз назаўсёды перакрэсліць палітыку, нямецкую палітыку ў адносінах да Беларусі. Незалежна ад таго, якая будзе будучыня. Беларускае пытанне стала справаю прэстыжу нямецкай цывільнай палітыкі, таму 23 траўня 1943 года Розенберг выдаў дэкрэт, у якім пацвердзіў ранейшую прыналежнасць Беларусі да Остлянду. Аднак удар па Кубы нанеслі з іншага боку, рукамі ягонага намесніка Готберга. Курт фон Готберг нарадзіўся ў 1896 годзе, дзяржаўны і вайсковы дзеяч Нямецчыны. Удзельнік Першай сусветнай вайны. У 1932 годзе уступіў у нацыянал-сацыялістычную нямецкую рабочую партыю і УСС. У 1937 годзе працаваў у галоўным ведамстве ў пытаннях расавай палітыкі і пасяленняў. У 1940-1942 годах займаў пасады брыгаданфюрэра СС і генерал-маёра паліцыі. З восені 1942 году кіраўнік СС і паліцыі ў генеральнай акрузе Беларусь. З сакавіка 1943 году прадстаўнік райсфюрэра СС у цэнтральнай Расіі. У лісце, скіраванаму шэфу галоўнай управы СС Бергеру, Готберг выказваў сваё абурэнне з дзейнасці БНС і заявіў, што БНС адно толькі нарабіла шкоды і затлуміла насельніцтва, а Ермаченка частуе берлінскія ўлады цалкам памылковымі нацыянальнымі і незалежніцкімі беларускімі ідэямі. СД занялося справою БНС і зборам доказаў злачыннай дзейнасці арганізацыі. Да барацьбы супраць Ермачэнкі далучыліся Радаслаў Астроўскі і Фабіян Акінчац. Пасля доўгіх вышукаў следства знайшло злоўжыванні ў гаспадарчай дзейнасці кіраўніка БНС Івана Ермачэнкі. Ёсць некалькі версій. Вось такая версія, што ён правініўся перед нямецкімі ўладамі. Вось другая версія – это тое, што ён
літаральна злодзей, краў тут сала, мяса, харчаванне і звозіў гэта все эшелонамі ў Прагу на сябе там на склады, дзе ён стала жыў, дзе жыла стала яго жонка. Нягледзячы на такія закіды, Куба не адхіснуўся ад Ермачэнкі. Куба весь час адсочваў допыты Ермачэнкі, якого вымагалі прызнацца, што ён тут ствараў антынямецкую арганізацыю. Але у Кубы былі магчымасці паведамляць Ермачэнка пра ход следства. Ён амаль кожны дзень дасылаў да яго свайго кур'ера з лістом. І ў гэтых лістах Куба паведамляў Ермачэнка, што яму трэба казаць, што супраць яго інкрымініруецца СД. І параіў яму сказаць, што трэба прызнацца, што ён краў мяса, краў харчаванне і звозіў гэта ў Прагу. І так можна зразумець, што Куба яму просто раіў, што гэта адзінае найменшае зло, якое можа яму выратаваць жыццё. Ермачэнку сапраўды ўдалося пазбегчы смерці. Але затое напрыканцы траўня 1943 года ён быў змушаны пакінуць Менск і вярнуцца ў Прагу, дзе яму забаранілі займацца палітычнай дзейнасцю. Па даручэнні Розенберга Куба даслаў Ермачэнку ліст з падзякаю за працу на Беларусі, такім чынам паказваючы, што справу супраць Ермачэнкі сфабрыкавалі ў кантэксце канфлікту СС з цывільнай адміністрацыяй на Беларусі. Пасля гэтага ў траўні 43-га дзейнасць БНС абмежавалася аховаю здароўя і гуманітарную дапамогу насельніцтву. А ў красавіку таго ж года беларускую самаахову распусцілі, яе жаўнеры перайшлі ў распараджэнне мясцовай паліцыі, а частку вывезлі на працу ў Нямецчыну. У выніку канфлікту з СС Куба ўдалося абараніць уласныя пазіцыі, але за гэта давялося заплаціць высокую цану. Быў разбураны ўвесь палітычны механізм, які ён будаваў з верасня 1941. Нягледзячы на некаторыя паразы, Куба не адмовіўся ад сваёй палітычнай лініі. Ён пачаў распаўсюджваць тэорыю аб нардычнасці беларусаў. Насуперак гімлеравым развагам аб расавай ніжэйшасці славянаў, Куба спрабаваў падвесці тэарэтычны грунт пад сваю тэорыю, а заадно змяніць агульнае стаўленне да беларусаў з боку нацысцкіх дагматыкаў. Ён нічога не ведаў пра Беларусь, пакуль не прыехаў туды. Я проста не ведаю, адкуль у яго ўзялася, і задумовуюся над гэтым, адкуль у яго ўзялася імкненне да разбудзіць нацыянальную свядомасць і імкненне в народзе змагацца за сваю дзяржаўнасць. Нягледзячы на шматлікія перашкоды, Куба здолеў на пачатку 1943 года ажыццявіць шэраг праектаў для абуджэння прыхільнага стаўлення з боку мясцовага насельніцтва. У сакавіку ён выдаў распараджэнне аб землеўпарадкаванні, каб замацаваць вынікі леташняй аграрнай рэформы. Поспех прынеслі намаганні Кубы адкрыць у Менску медычны інстытут, першую вышэйшую навучальную установу, створаную падчас нямецкай акупацыі Беларусі. Але найвялікшым дасягненнем Кубы сталася стварэнне саюзу беларускай моладзі. Яна была настолькі беларуская моцная, так? Што на такую зарадку беларускую, як укол, разумееце, на ўсё жыццё. Я быў сябрам, это саюза беларускай моладзі, як і ўсе мае сябры таго часу. Мне было тады не цэлых, яшчэ 16 гадоў я не скончыў, калі эта арганізацыя паўстала, і быў з ёй да канца, у нясвіжы. Маючы шматгадовы досвед працы з моладдзю ў Нямецчыне, Куба добра разумеў значэнне моладзевай арганізацыі для актывізацыі беларускага нацыяналізму.
22 чэрвеня 1943 года падчас урачыстасці ў Менскім гарадскім тэатры Кубе абвесціў пра стварэнне СБМ. Структура арганізацыі нагадывала Гітлер-Югенд і грунтавалася на прынцыпе правадырства. Гэтак галоўным органам СБМ быў кіраўнічы штаб. Яго шэфам прызначылі Міхала Ганька, беспасярэдне падначаленага Кубе. Працаю сярод дзяўчат на цэнтральным узроўні кіравала доктар Надзея Абрамова. Адчыніліся два першыя навучальныя цэнтры СБМ. Для хлопцаў у Альберціне пад Слонімам і для дзяўчат у Драздах пад Менскам. Да СБМ магла належаць беларуская моладзь у веку ад 10 до 20 гадоў. Вы бачите, это значок Союза белорусской молоди. Мы все имели тогда тут на рукавах, тут, на рукаве этого. Был, между прочим, бело-червоно-белый. Это был тут это бан, и на это было СПМ, Союз белорусской молоди. Паводле статуту СБМ мэта гэтай арганізацыі была сярод іншых узгадаваць паслядоўных будаўнікоў новай Беларусі. Асноўны націск рабіўся на выкараненне гістарычна абумоўленай рабскай псіхалогіі, развіццё пачуцця грамадзянскага абавязку. Асноўная яго мэта это была нацыянальнае ўзгадаванне, патрыятычнае выхаванне моладзі. Па сутнасці, СБМ стаў першай і на той час адзінаю прызнанай у Берліне грамадскую структурою, якая магла праводзіць шырокую выхаваўчую працу ў беларускім нацыянальным духу. Просто СБМ паўставаў пры школах, пры сярэдніх школах. І там залічаліся усе па класах. Наогул усім гэта падабалася. Працавалі, дзейнічалі. Недзе там, скажем, у кастрычніку пэўне, а можа і ў верасні 43-го году. Прыйшоў такі вельмі прыгожы і прыстойны чалавек, малады, гадоў 22-23. Ну, ведалі, хто гэта такі, это вучыцель, там з-пад Любчы. Ён называўся Віктор Казак. І он прыйшоў і сказаў, ён быў нашым вучыцелем беларускай мовы, і сказаў, вось з сённяшняга дня мы засноўваем Союз беларускай моладзі. Хто за? Ну, хто за? Усе за. Усе за. І такім чынам я стаўся СБМаўцам. Актыўны рост Саюзу беларускай моладзі з восені 1943 года сведчыў пра тое, што ідэя Кубы трапіла на урадлівую глебу. Савецкае ж падполле вельмі варожа ставілася да СБМ і намагалася перацягнуць беларускую моладзь на свой бок. Аднак насуперак настойлівай падпольнай прапагандзе з 10-тысячнай арганізацыі толькі некалькі дзесяткаў сябраў СБМ перайшлі да партызанаў. Другім істотным дасягненнем Кубы ў 43-м годзе сталася стварэнне ў чэрвені беларускага камітэту даверу, званага часцей радою даверу. Камітэт меўся выконваць дарадчую і прадстаўнічую функцыю ад імя беларускіх нацыянальных колаў. Меў быць створаны орган, які павінен быў чакаць, калі прыйдзе адпаведны час, каб мог ператварыцца прадстаўніцтва нацыянальнае. Гэта адлюстроўваў і асабісты склад камітэту, у які ўваходзілі 16 чалавек. 9 з іх былі прадстаўнікамі мясцовай беларускай адміністрацыі, 6 постаці цэнтральнага ўзроўню. 16-й чалец ніколі не называўся, праўдападобна, што ім быў сам Кубе, фактычны кіраўнік камітэту. Камітэт меўся прысвяціць асаблівую ўвагу 3 праблемам: развіццю школьніцтва і выхаванню моладзі, аднаўленню гаспадаркі і забеспячэнню насельніцтва харчаваннем і, нарэшце, нямецка-беларускай супрацы ў барацьбе з партызанамі. Свае прапановы ў 3 вызначаных кірунках камітэт мусіў падаць на супольным паседжанні з прадстаўнікамі нямецкіх уладаў. Тым часам Кубе працягваў барацьбу дзеля абароны мірнага насельніцтва з СС і паліцыяй, якія яму не падпарадкоўваліся. Кубе выкрываў злачынствы карнікаў і намагаўся давесці гэтыя факты да ведама Розенберга і Гітлера, наіўна разлічваючы, што такое ўмяшанне дасць нейкі плён.
У адным з сваіх лістоў Куба паказаў злачыннасць дзеянняў Готберга як кіраўніка карнымі аперацыямі, якія, акрамя катастрафічных палітычных і эканамічных вынікаў, не толькі не змяншаюць партызанскіх сілаў, але, наадварот, выклікаюць іх рост. Не застаўся ў баку і камітэт даверу. Ён таксама выступіў у абарону насельніцтва, збіраючы звесткі пра рэпрэсіі, учыненыя карнымі аддзеламі па ўсіх акругах Генеральнага камісарыяту Беларусь. 23 жніўня 43 года на супольнай сесіі з нямецкую цывільнай адміністрацыяй і паліцыяй камітэт выступіў з пратэстам супраць такой дзейнасці карных аддзелаў. Ён звярнуўся з просьбаю да нямецкіх уладаў спыніць карныя акцыі ды даць рэальныя гарантыі бяспекі для тых, хто вярнуўся з лесу. У адказ прадстаўнікі службы бяспекі СД, афіцэры войскаў СС і ахоўнай паліцыі ўсчалі крычаць і абурацца. Брыгаденфюрер СС Карл Ценнер спрабаваў апраўдаць карныя акцыі ў дачыненні вясковага насельніцтва. Аднак Куба насуперак Ценнеру пачаў апраўдвацца перад камітэтам даверу. Цікаво было толькі тое, што Куба тлумачыўся перад імі. Говорить, што, слухайце, гэта не моя віна. Я ўжо не раз дакладываў в Берлін і прасіў і тлумачыў ім, што такімі спосабамі немагчыма перамагчы партызанскі рух. Але гэта справа СС і паліцыі. Но гэта тым больш, правда, павелічало канфлікт паміж імі, які закончыўся ўжо праз 3 дні. – 22 чэрвеня 43 года на ўрачыстасці ўтварэння СБМ у памяшканні Менскага гарадскога тэатру на Кубе здзейснілі замах. Замахоўцы разлічвалі, што ўсталяваная пад сцэную міна выбухне ў той час, калі ў тэатры знаходзіўся Куба. Але выбух прагучаў пазней, падчас тэатралізаванага відовішча, калі гаўляйтара ў будынку ўжо не было. Загінулі 13 чалавек. Некалькі дзясяткаў былі цяжка параненыя. Сярод забітых і параненых ніводнага немца не аказалася. Пасля няўдалага замаху, прыпісанага бальшавіцкім агентам, паліцыя распачала новую атаку на Кубе з мэтаю прыбраць яго з Менску. Галоўную ролю тут меў адыграць шэф СД Эдуард Штраух. У чэрвені-ліпені ён і ягоныя людзі пачалі актыўна праточвацца ў генеральны камісарыят і распрацоўваць Кубе. Аднак той своечасова заўважыў падкопы. Разгарэўся скандал. 20 ліпеня Куба выклікаў Штрауха і паведаміў яму, што перарывае усялякую супрацу з паліцыяй і асабліва з СД і забараняе яе працаўнікам уваходзіць у генеральны камісарыят. Беспасярэднюю нагодаю для такіх дзеянняў паслужыў расстрэл СД 70 габрэяў, што працавалі ў камісарыяце. Куба выказаў тады Штрауху наступнае. Такога характару паводзіны нягодныя немца і нямецчыны Канте і Гёте. Калі нямецкі аўтарытэт будзе падарваны на цэлым свеце, дык станецца гэта з нашай віны. Аднак намаганні Штрауха падтрымліваў Готберг. Ён быў асабліва зацікаўлены ў тым, каб прыбраць Кубе. У найбліжэйшым часе ён спадзяваўся атрымаць павышэнне на групенфюрэра, а ў далейшай перспектыве разлічваў заняць пасаду Кубе генеральнага камісара Беларусі. 25 ліпеня Штраух падаў свайму начальніку фон Баху рапорт у справе Кубы. У ім гучалі абвінавачванні ў поўнай неадпаведнасці Кубы як кіраўніка і адміністратара. Крытыкавалася беларуская палітыка гаўляйтара. Штраух прывёў доказы, на грунце якіх сцвярджаў, што Куба у глыбіні сэрца праціўнік нашых габрэйскіх акцыяў. Ягоны рапорт зводзіўся да таго, што пакідаць генеральнага камісара на ранейшай пасадзе не мэтазгодна. І што сталося? І не было ўжо іншага выхаду. Немцы, эсэсаўцы яго павінны былі, не маглі яго адклікаць, не маглі яго выгнаць з Мінска, маглі яго толькі забіць. Але не хацелі яго забіваць самі. Это выглядало бы непрыемна, дурно, як немец немца, правда. Фашыст фашыста. Не. Рукамі савецкіх партызанаў. І гэта рабілася. На некалькі тыдняў запанавала цішыня. У ноч з 21 на 22 верасня яе перарваў выбух міны, падкладзенай пад матрац Кубы.
Нямецкае інфармацыйнае бюро паведаміла з Менску, што Кубе загінуў у часе замаху зарганізаванага бальшавіцкімі агентамі. Паводле афіцыйнай версіі, міну падклала пакаёўка Кубы Алена Мазанік, якая атрымала яе ад Марыі Восіпавай, партызанскай сувязной. Абедзве жанчыны уцяклі да партызанаў і самалётам іх пераправілі ў Маскву. Я лічу, што забойство Кубы магло быць арганізаванае шляхам загавору нямецкіх афіцэраў, СС і паліцыі, перш за ўсё Готберга, Штрауха, Фонденбаха, з дапамогай савецкіх партызанаў. Гэта мело паказаць крывавыя, правда, дзеянні бальшавіцкай Масквы, якія знішчаюць такіх людзей. На карысць гэтай версіі сведчыць справаздача камісіі, створанай для расследавання забойства Кубы. Камісія складалася выключна з афіцэраў СС, падпарадкаваных беспасярэдне Готбергу, Баху і Гімлеру. Следства вялося ўсяго некалькі дзён, за якія камісію ўдалося высветліць непраўдападобна шмат інфармацыі. Яна выкрала ўсіх падпольшчыкаў, што ўдзельнічалі ў аперацыі. Ніводзін з іх чамусьці не скарыстаўся з магчымасці ўцячы адразу пасля замаху. Высветлілі нават тое, што Восіпаву і Мазанік пераправілі з партызанскага лётнішча ў Маскву. Смерць Кубы і да сённяшняга дня абрастае загадкамі, не перастаючы быць таямніцаю. У дзень пахавання Кубы Гітлер загадаў пакласці на ягонай магіле вянок ад свайго імя. Затое Гімлер пазней зазначыў, што толькі смерць выратавала Кубы ад канцлягеру. Это з кніжкі Рейтлінгера «The House Built on Sand», што сярод цывільных або вайсковых буйных чыноўнікаў у Расіі, это значыць в Савецкім Саюзе, Кубы быў адзіны, хто пэўны час тармазіў дзейнасць расійскіх забойцаў. Патэтычны і неўдачлівы, тоўсты і сладастрастны, гэты пажылы чалавек шмат месяцаў займаўся тым, на што не асмеліўся ніводзін сябра праслаўленай антыгітлераўскай апазіцыі. Вот гэта была яго, такая была яго ацэнка. Адназначна адмоўная ацэнка Кубы савецкімі гісторыкамі ды публіцыстамі сталася вынікам ягонага падтрымання беларускіх нацыянальных колаў з перспектываю стварэння беларускай дзяржавы пад пратэктаратам Райху. Ужо праз месяц пасля забойства Кубы, 26 лістапада 1943 года, Чырвоная армія ўвайшла ў Гомель. У снежні апынулася ў прадмесцях Віцебску, а 14 студзеня 44-го заняла Калінкавічы і Мазыр. З гэтага часу аж да наступнай буйной аперацыі ў чэрвені 1944 года лінія фронту падзяліла Беларусь на дзве часткі. Тым часам пасля смерці Кубы абавязкі генеральнага камісара Беларусі пачаў выконваць Готберг. Фактычны найвышэйшы начальнік СС і паліцыі Цэнтральнай Расіі ды Беларусі. Готберг не меўся працягваць палітычны курс Кубы. Ні Гітлер, ні Гімлер не былі прыхільнікамі палітычнай супрацы са славянскімі народамі. Готберг быў ад пачатку скептыкам. Ён не верыў беларускі нацыяналізм. Ён гаварыў, што беларусы не ўмеюць гаварыць па-беларуску, не разумеюць сваёй мовы, што яны толькі мараць аб тым, каб дапамагаць савецкім партызанам. Готберг не жадаў рабіць стаўку на беларускі нацыяналізм з асабістых прычынаў. Ён не забыўся, як сябры камітэту даверу і яго старшыня Вацлаў Івановскі выступалі супраць барбарскіх метадаў карных аддзелаў СС на супольным паседжанні ў жніўні 43-го. Да таго ж, 23 верасня сябры камітэту спаткаліся з намеснікам Розенберга Альфредам Майерам, якому падалі праект прызнання аўтаноміі Беларусі і ўз'яднання яе тэрыторыі, падзеленай паміж рознымі адміністрацыйнымі адзінкамі. Таму пераемнік Кубы цалкам ігнараваў камітэт даверу і нават выношваў намер яго роспуску. З вясны 1943 года у руках Готберга сканцэнтравалася практычна ўся паліцыйная ўлада на землях Генеральнага камісарыяту і ўсходняй Беларусі.
У адрозненне ад зоны цывільнага рэжыму нямецкія вайсковыя ўлады ва ўсходняй Беларусі не праводзілі актыўнай нацыянальнай палітыкі і не імкнуліся выкарыстаць яе, каб дамагчыся прыхільнага стаўлення тутэйшага шыхарства. Ва ўсходняй Беларусі вайсковыя ўлады пагадзіліся на дзейнасць СБМ толькі ў верасні 1943 году. На беларускай мове тут не выйшла аніводнай кніжкі ці брашуры. Па сутнасці, акупацыйныя ўлады тут не ўмешваліся ў моўныя пытанні. Западные там школы были, а у нас это не было, у нас не было такой организации, ну, в Восточной Беларуси. Цяпер Готберг хацеў цалкам падпарадкаваць сабе і гаспадарчую дзейнасць. І не толькі на тэрыторыі, кіраванай цывільнай адміністрацыяй, але і ў зоне вайсковага рэжыму. Ужо ў лістападзе пад зверхнасцю Готберга апынуўся суцэльны гаспадарчы абшар. Гаспадарчая палітыка Кубы адышла ў нябыт. Пад канец акупацыі людзі балюча адчулі на сабе гэтыя перамены. Раз за разам пачаліся павялічвацца нормы паставак мяса, жывёлагадоўля прыйшла ў поўны заняпад. Аднак асноўным клопатам Готберга па-ранейшаму заставалася барацьба з партызанамі. Неэфектыўнасць старой тактыкі змусіла яго перагледзець свае погляды на гэтую праблему. Сваю новую канцэпцыю ён агучыў у канцы лістапада 43-го. Па-першае, ён прызнаў, што ранейшыя бесчалавечныя метады абыходжання з насельніцтвам былі памылкаю, бо парушаюць ягонае пачуццё справядлівасці. А па-другое, карныя экспедыцыі не могуць прынесці чаканых вынікаў. Паводле разасланай неўзабаве па вайсковых аддзелах інструкцыі забаранялася залішне жорсткае абыходжанне з цывільным жыхарствам. Палонных, якіх раней папросту расстрэльвалі, загадавалася трымаць у перавалачных лагерах. Хворым, старым, а таксама маткам з дзецьмі дазвалялася пераязджаць у больш спакойныя месцы разам з усёю іхнаю маёмасцю. Да таго ж, на пачатку сакавіка 44-го Розенберг падпісаў дэкрэт, які надаваў права памілавання удзельнікам партызанскага руху на Беларусі. Аслабленне тэрору ў дачыненні да цывільнага насельніцтва сталася адным з элементаў новай антыпартызанскай стратэгіі Готберга. Крытычна ацэньваючы вынікі ранейшых карных акцыяў, ён імкнуўся дамагчыся прыхільнасці насельніцтва, каб уцягнуць яго ў барацьбу супраць партызанаў. Аднак спадзявацца на шырокае падтрыманне беларусаў напрыканцы 43-го было цяжка. Не апраўдаліся надзеі на стварэнне паліцэйскіх батальёнаў замест распушчанай самааховы. На пачатку 1944 году у шэрагах вайскова-паліцыйных аддзелаў па ўсёй Беларусі налічвалася не менш за 50 тысячаў чалавек. Аднак Готберг па-ранейшаму не меў даверу да беларускіх вайсковых фармаванняў, што і было асноўным тормазам у фармаванні беларускіх узброеных сілаў. 19 кастрычніка 1943 года Готберг выдаў загад стварыць абаронныя вёскі. Пасля ачышчэння абраных пунктаў ад ненадзейных элементаў было загадана раздаць лаяльным жыхарам па 50-100 вінтовак. Ва ўсходняй Беларусі з-за нястачы мужчынаў і з-за страты даверу мясцовага насельніцтва да немцаў вынікі кампаніі аказаліся досыць сціплыя. Аднак на тэрыторыі генеральнай акругі Беларусь гэтая кампанія праходзіла больш паспяхова. Тут узніклі некалькі дзесяткаў супрацьпартызанскіх пунктаў. Аднак усе гэтыя захады сведчылі пра тое, што Готберг кіраваўся найперш матывамі змагання з савецкімі партызанамі, а не пра беларускую палітыкаю. Готберг быў праціўнікам ранейшага курсу Кубы, і ўсе наступныя змены, кульмінацыяй якіх сталася стварэнне Беларускай цэнтральнай рады, БЦР, былі вынікам працы Астроўскага, а не Готберга. Пасля смерти Кубы Астроўскі вярнуўся ў Беларусь, і яго людзі імкнуліся стварыць сваю арганізацыю под кіраўніцтвам Астроўскага. І яны пераканалі Готберга, што гэта варта стварыць такую арганізацыю. Готберг не спяшаўся згуляць гэтую картаю. Аднак ён разумеў, што такі орган адыграе пэўную прапагандысцкую ролю і стане карысным інструментам у антыпартызанскай вайне.
Але ўвесці ў дзеянне праект БЦР планавалася праз актывізацыю камітэту даверу. Гэта, паводле Готберга, дазваляла абмінуць досыць складаную фармальную працэдуру. Астроўскі мог стаць кіраўніком рэарганізаванай рады толькі пасля таго, як Вацлаў Івановскі пакіне гэтую пасаду. Готберг не стаў звальняць Івановскага ці патрабаваць, каб той падаў у адстаўку. Ну, то Готберг сказаў, это нічого. Будуць замахи, якія зарганізуюць самі беларусы. І пасля гэта было сказано в Берліне на канференції 22 листопада 1943 году. Праз 2 тижні прикладно був поранений Івановський, який на другий день 7 снежня помер у шпіталі. І гэта була Готберг не хотів брудзіць руки гэтай справай. Гэта пакінуў самим беларусам. Рабіце, калі ласка, гэта адна з паскудных справ. Смерць Вацлава Івановскага, бацькі гораду, як яго звычайна называлі, ахінула смуткам жыхароў Менску, а ягонае пахаванне 11 снежня вылілася ў сапраўдную масавую дэманстрацыю жалю, пашаны і удзячнасці. Са смерцю Івановскага знікла апошняя перашкода на шляху Астроўскага да БЦР. Неўзабаве пасля забойства Івановскага 19 снежня 1943 года кандыдатуру Астроўскага вылучылі на пасаду прэзідэнта БЦР. Праз 2 дні, 21 снежня, у Менску адбыўся урачысты сход, на якім Готберг абвесціў стварэнне Беларускай цэнтральнай рады і прызначыў Астроўскага яе прэзідэнтам. Там жа абвесцілі статут, у якім БЦР менавалася прадстаўніцтвам беларускага народу. А яе галоўнаю мэтаю ставілася мабілізацыя ўсіх нацыянальных сілаў на барацьбу з бальшавізмам. Рада мелася стаць найперш дарадчым органам, аднак у некаторых галінах, такіх як сацыяльная абарона, культура і школьніцтва, яна атрымлівала права на самастойную дзейнасць і магла выдаваць распараджэнні ад уласнага імя. Беларуская цэнтральная рада для немцаў была патрэбная толькі як прапагандовая шыльда, каб прыцягнуць насельніцтва да змагання з бальшавікамі, з партызанамі і не толькі з партызанамі. Зноў для беларусаў, якія бачылі, што фронт ужо стаіць на Дняпры і на Прыпяці, што дні нямецкай акупацыі ў Беларусі ўжо палічаныя. Ведалі аб гэтым добра ўсе. І сам Готберг тое ведаў. І дзеля таго імкнуліся, патрэбная была БЦР, каб стварыць сваё войска і адступіць на захад са сваім войскам, якое умацоўвала бы палітычную пазіцыю БЦР. БЦР узнікла ў выніку рэарганізацыі камітэту даверу, але ў дачыненні яго яна сталася асобным беларускім органам. Праўда, з фармальнага гледзяшча БЦР не была самастойным органам. У статуце БЦР прысутнічалі пункты, якія абмяжоўвалі яе дзейнасць толькі тымі заданнямі, якія ставілі перад ёй акупацыйныя ўлады. Гэтыя абмежаванні датычылі нават тых кірункаў, дзе БЦР мела права на самастойныя рашэнні. Прэзідэнт БЦР прызначаўся і здымаўся з пасады паводле рашэнням генеральнага камісара. Ён таксама прызначаў і сябраў рады. 22 студзеня 1944 года абвесцілі 14-асабовы склад рады на чале з прэзідэнтам Астроўскім і 2 ягонымі намеснікамі – Міколам Шкялёнкам і Юріем Сабалеўскім. А 24 студзеня утварылася 12 аддзелаў БЦР. Сярод іх вайсковы пад кіраўніцтвам Францішка Кушаля.
23 лютага Готберг у адказ на прапанову прэзідэнта БЦР ад 18 лютага выдаў загад аб стварэнні беларускай краёвай абароны і даручыў БЦР правесці на землях генеральнай акругі Беларусь вайсковую мабілізацыю. Мабілізацыя ў БКА перасягнула ўсе чаканні. На прызыўныя пункты прыйшлі каля 40 тысячаў мужчынаў. Камандуючы арміяй краёвай паведамляў: беларусы цалкам за немцаў пасля апошніх саступак. Большасць з іх ідзе ў войска ахвотна. Аднак Готберг не планаваў ствараць 40-тысячнае войска. Гэта пагражала сарваць працу шмат якіх патрэбных для нямецчыны прадпрыемстваў і установаў. Таму акруговыя камісары забракавалі больш за 50% прызыўнікоў і адаслалі іх да хаты. У выніку сфармавалася 39 пяхотных і 6 сапёрных батальёнаў, якія перайшлі пад каманду Францішка Кушаля. А на базе вайсковага аддзелу БЦР паўстала вярхоўнае камандаванне БКА. Усё гэта сведчыла пра стварэнне асобнага беларускага фармавання. Ідэя корпуса самааховы, это была ідэя Кубы, якую ён не мог рэалізаваць ва ўмовах барацьбы з СС і паліцыяй. Пасля яго смерці, пасля смерці Кубы рэалізаваў Готберг, яго праціўнік палітычны, у выглядзе БКА, у выглядзе беларускай краёвай абароны. На такое вялікае войска не было падрыхтавана дастатковай колькасці зброі, амуніцыі, афіцэрскага складу. Таму давялося абмежавацца зброяй з мясцовых складоў. На 6-7 чалавек выдалі па адной вінтоўцы. Мы бачылі тых людзей, набралі маладых людзей з вёсак. Не мелі нават уніформу, не мелі зброі. Іх там муштравалі, замест вінтовак трымалі палкі, разумееце, заўсёды. Што з імі сталася пасля ўжо мы не ведаем, безумоўна. Толькі калі ў другой палове траўня пачала прыходзіць зброя, БКА стала выкарыстоўвацца ў барацьбе супраць партызанаў. А 15 чэрвеня, за 2 тыдні да канца акупацыі, у Менску адкрылася афіцэрская школа БКА. Школа афіцэрская, толькі беларускай краёвай абароны была толькі, яшчэ толькі арганізавалі яе. Там нічого не было. У нас там памесцілі у казармах. Нават не ведаю, дзе ты казармы былі ў месці, прыйшлі Менск, я б уже не пазнаў, дзе то ёсць. Разумееце, абсолютно. Так? І нават пра доўгі час былі мы без абмундзіравання ніякого, без нічого. Нават пасля ўжо пасля 2 тыдняў далі зброю, і мы мелі адзін раз практыкаванні, як правда, ходили на эти стрельбы. Але памятаеце, это уже быў чэрвень 44-го года. Апошнім актам БЦР на Беларусі стаўся другі усебеларускі кангрэс, які адбыўся ў Менску 27 чэрвеня 1944 года пад гукі франтавой кананады. На яго з'ехаліся 1039 дэлегатаў з беларускіх рэгіёнаў, а таксама з Літвы, Латвіі, Польшчы, Аўстрыі, Нямецчыны ды Чэхіі. Сабралася самая эліта Беларусі. Все самая інтэлігенцыя. Немцы санкцыянавалі ладжанне кангрэсу ў той час, калі лёс акупаванай Беларусі быў перадвызначаны. І нас тады ўзялі на ахову цяперашняга тэатру Янкі Купалы, бо там праходзіў гэты кангрэс. Так што мы стаялі, мы окружили этот театр, стояли быццам с винтовками, а винтовки мы не имели нават патрон в этих винтовках. Это бой было на показ, им что инше. Бачили, як там делегаты выходили, пасля выходили. Так, не мелі нават магчымасці з імі пагутрэць, сустрэцца. Кангрэс абвесціў сябе паўнапраўным і найвышэйшым прадстаўніцтвам беларускага народу і прыняў рэзалюцыю, якая спасылалася на дэкларацыю незалежнасці Беларусі ад 25 сакавіка 1918 года, прынятую Радаю БНР у Менску.
Кангрэс выказаў сваё непрызнанне ПССР як формы беларускай дзяржаўнасці, абвесціў неправамоцнымі усе польска-савецкія пагадненні, якія датычылі Беларусі, і пацвердзіў, што адзіным законным прадстаўніком беларускага народу і яго краю ёсць БЦР на чале з прэзідэнтам Астроўскім. Не разглядалася на Кангрэсе ані як справа беларуская справа падчас нямецкай акупацыі, ані яе перспектывы. Не разглядаліся. Рэжысёрам кангрэсу было СД, а тэксты выступленняў зацвярджаў Готберг. Таму кангрэсавыя рэзалюцыі не маглі супярэчыць тагачаснай лініі нямецкай усходняй палітыкі. Такім чынам, за 6 месяцаў свайго існавання БЦР не сталася нічым іншым, як толькі прапагандысцкім інструментам Готберга. Адным з пунктаў новага курсу Готберга сталася актывізацыя нацыяналістычных настрояў у СБМ. Уласная форма і эмблемы, палітычная адукацыя, культурна-асветніцкая дзейнасць, нарэшце вайсковая муштра і беларускія маршавыя песні, якія загучалі на Беларусі ўпершыню і былі чымсьці абсалютна нечуваным не толькі для моладзі, але і для старэйшых. І самае важнае, то быў гімн, наш гімн СБМ. Я яго памятаю таксама. І часам сабе, калі ніхто не перашкаджае, я яго сабе śpiewаю. Беларусь, хай слова гэта будзіць новы дух між нас. Нам добро яе, бо мэта і найвышшы наш наказ. Ні сляза, ані стагнанне, ні пакора, ані страх. Толькі праца і змаганне. Гэта наш да мэты шлях. Беларусі сын ніколі не зрацацца сваіх праў. Знойдзе дужасць і даволі, каб нявольнікам не стаў. Дык ці ў шчасця дзень пагодны, ці ў буры дні ліхім, хай нясецца кліч народны Беларусь перад усім. Усё гэта прываблівала ў шэрагі СБМ новых і новых юнакоў і юначак. Палітычнае значэнне саюзу беларускай моладзі было істотна большае за тое, што мелі аналагічныя арганізацыі ў Латвіі ды Эстоніі. Моладзь з СБМ брала актыўны ўдзел у дапамогавых аддзелах Люфтвафэ. Толькі ў чэрвені 44-го на дапамогавую службу ў Нямецчыну выехалі 5000 добраахвотнікаў СБМ. Адзін з былых кіраўнікоў СБМ сведчыў, што ў ягонай акрузе даводзілася нават стрымліваць напор моладзі, якая жадала служыць у Люфтвафэ. Цікавы быў эпізод, калі ў Любчу прыехалі маладыя людзі у вельмі прыгожых формах, чорная такая форма ў іх была, і пачалі агітаваць каб моладзь, каб маладыя хлопцы ішлі добравольна у лётніцкія авіяшколы, нямецкія авіяшколы. Што вось пойдзем, будзем лятаць і прилетім. Я так само разлічваў на тое, што я буду лётчыкам. Казаў, мама, ведаеш, я ж пайду, павучуся і прилечу самолетамі, кіну тут пачку даваць на дом. Пачку кіну на дом, каб ты мела што есці і так далей, каб ты была радасна. Ну і ведаеце, сястра моя старэйшая за мяне на 10 гадоў і маці рабілі, што маглі, каб мяне неяк адцягнуць ад гэтай ідэі. Сярод дарослага насельніцтва таксама адзначаўся пэўны рост антысавецкіх і нацыяналістычных настрояў. Гэтак, напрыклад, менскі гарадскі камісар Бекер са здзіўленнем адзначаў, што 8000 мінчукоў добраахвотна без прымусу выйшлі на пабудову ўмацаванняў вакол гораду перад наступам Чырвонай арміі. Паводле яго, 80% гараджанаў не вітала набліжэння савецкіх войскаў. Пэўная частка мясцовага жыхарства лепш згаджалася жыць у акупацыйных умовах і мець перад сабою імглістую нацыянальную перспектыву, чымся апынуцца зноў у савецкай рэчаіснасці. Такія ж настроі неслі з сабою і уцекачы з усходу. Хоць мабілізацыя ў БКА была бясспрэчная найперш актам прымусовым,
Усё ж таки, як найменш 40 тысячаў чалавек прыйшлі на прызыўныя камісіі БК, хоць палове з іх і давялося вярнуцца дадому. Што праўда, аніякай значнай ролі сфармаваныя батальёны БК адыграць ужо не здолелі. Больш за тое, калі напрыканцы чэрвеня 1944 года распачалася нямецкая эвакуацыя, пра батальёны БК проста забыліся. Ім не далі адпаведных загадаў. Беларускія батальёны засталіся пакінутымі на ўласны лёс і ў пошуках выйсця кіраваліся загадамі сваіх камандзіраў. Наши кіраўнікі галоўныя нас пакінулі фактычна некаторыя, большасць так. Прыехаў, правда, капітан ці майор быў уже тады Мікула. Он прыехаў тады да нас, з галоўнага штабу і кажа, я з вами, я буду з вами, я вас не пакінуў. І спады не пакінуў нас да апошняй хвіліны, пакуль яго немцы не забралі. Я чуў, што яго арыштавалі, і ён памёр недзе ў нейкім нямецкім канцлагеры. Гэта адзін чалавек, які нас сапраўды не пакінуў. Насельніцтва, што апынулася паміж молатам і кавадлам, проста не магло ў той час і тых умовах адстойваць нейкія палітычныя погляды. Пазіцыя людзей звялася да аднаго слова «выжыць». Большая ж частка беларускага нацыянальнага актыву ды інтэлігенцыі сышла з немцамі на захад. Ніхто не ведаў, дзе лепш, але многія ўцякалі проста ад камуністаў, ад бальшавікоў, ад саветаў таксама. Ішлі на ўсход разам з немцамі. У выніку ж вайны і акупацыі Беларусь панесла вялікія людскія страты. З 9 мільёнаў 200 тысячаў жыхароў Беларусі, што жылі тут перад вайной, пад канец 1944 году іх засталося толькі 6 мільёнаў 300 тысячаў. Насельніцтва краіны зменшылася амаль на 3 мільёны. Але вялікая частка гэтых людзей эмігравала або была вывезеная на захад ці на ўсход. Таму уяўленне пра загінулага кожнага чацвёртага беларуса відавочна перабольшанае. Słuchajcie, ja маю документ, немецкі документ, аб тым, это была партызанская лістовка. Падрыхтаваная, апрацаваная, выдадзеная партызанскім штабам, калі можа снежань 43 або студзень 44. Это было звязано з пакліканнем БЦРу. И в той листовце пишет, что эти страшные фашисты расстреляли, повесили, спалили живцом звыш 2 миллионов белорусского насельництва. Да я себе думаю так. Все в порядку, але до конца оккупации оставалось 6 месяцев, разумеете. И no, że jeszcze powinny byli być te ofiary jeszcze na przeciągu tych 6 miesięcy. No to trzeba było zmienić, dodawać coś. I zrobiło 2 miliony 200. Ва ўмовах вайны весці такую статыстыку было проста немагчыма. Паводле скарэктаваных пазней афіцыйных звестак, ахвярамі нямецкай акупацыі стала 1 400 000 мірных жыхароў. Ale іншыя пісалі, што загінула 750 000. У тым ліку жыды. Жидов загінула, большую частку гэтага складалі жыды. Вядома, усё гэта не мяняе ацэнкі нацысцкага генацыду. Хоць колькасць ахвяраў сталінізму ў Беларусі не нашмат саступае сумарным маштабам эсэсаўскіх злачынстваў падчас усіх карных аперацыяў у краі. Фактам сталася тое, што стаўленне нямецкай цывільнай улады да беларускага нацыянальнага пытання было значна лепшае, чымся пры савецкай уладзе. Факт супрацы беларускіх нацыянальных колаў з нямецкай акупацыйнай адміністрацыяй у пасляваенны час савецкая прапаганда скарыстала як адзін з аргументаў у барацьбе супраць беларускай мовы, культуры, супраць адраджэння нацыянальнай свядомасці, нарэшце, у змаганні супраць саміх нацыянальных дзеячаў. «Германия превыше всего!» – кричали фашисты, уничтожая народы. У белорусских националистов кинжал другой, а девиз тот же
Беларусь превыше всего. Дзяржаўная прапаганда ператварыла старажытную беларускую сімволіку, бел-чырвона-белы сцяг і герб пагоня у знакі здрадніцкай супрацы з фашысцкім рэжымам. Людзей, якія ў складаных умовах намагаліся адрадзіць беларускую дзяржаўнасць і нацыянальную тоеснасць, па сённяшні дзень называюць калабарантамі. Что это такое коллаборация? Это супрацоўніцтва з ворогом на шкоду свojego народу і своей державы. Теперь добре, у выпадку Беларуси, скажите мне, какая была держава белорусская на той час, до часу оккупации? Такой державы не было. Была советская держава, Беларусь была ее часткой. Я коллаборатор, я працаваў для белорусского народу, я наставником учил белорусов. А у Сталина я был уже коллаборатор. Адраджэнне беларускасці, там, дзе ні śladu не было ніякага, правда? Это было для нас нешта як паветра, як паветра. Это было жыццё. Нас называли националистами, нас называли черт его ведает кем, але, кажу, у нас был вздым, белорусский вздым. Белорусский вздым. Наши белорусы, свядомые белорусы, якія сапраўды хотели добра для Беларусі, хотели выкарыстаць, каб нешта як найбольш, каб захаваць тое беларускае, што ёсць магчымасці. Развіццё было даволі слабое, мало было магчымасці захаваць і даць перадаць беларускасць моладзі, напрыклад, разумееце, важна. Там не было вялікай ідэі далейшай. Это ж была вайна, разумееце. Як выжыць на вайне, застаўшыся самым собой, и людьми, и белорусами.